Добрый вечер. Добрый вечер. Правяраем гук. Мне падаецца, гульня трошки заглосна, плюс я яшчэ даволі далёка ад... Вітаю, Малаток, вітаначкі, на Dota 2 адпраўляецца адразу 500. Галасаванне ў нас працягваецца, я нарэшце за камп'ютарам, таму можна і пагаласаваць. Прыйшлося ўсё тут трошки зноў, ну тут і мікрафон перасоўваўся для таго, каб пагуляць на PlayStation і ўсё астатняе, таму я спадзяюся, што ўсё будзе ў парадку. Вось. Добра. Так, я і зараз пераправяраю, ці ўсё добра па гуку. Крутая якая мотка, я правяраю зараз, ці ўсё ў парадку у нас па гуку, ці у нас усё ідзе, ці не ўпала якасць альбо нейкія налады, бо даволі шмат чаго памянялася. Ну, па тыпу, я спадзяюся, што ўсё засталося на файным узроўні. Вітаю, Рэгана, вітаю, Люсівель. У нас сёння, далей мы праходзім Pentiment. У нас гісторыя 10 пакраху ідзе да свайго канца. Зараз я буду... Мы гулялі ў папярэдні раз, мне падаецца, 1,5 тыдні таму, і я трошки пазабыўся, што адбываецца. Трэба... Я галоўную ідэю памятаю, дзе ў якім моманце, але вось дакладная кропка ў сюжэце, я не ўпэўнены зараз. Усё, вось зараз па яе словах нават я адразу ж могу сказаць. Мы намалявалі, яна занялася першай часткай, ну, гісторыі Тасінга. І нават зрабіла яе, наколькі памятаю, толькі нам яе не паказалі, не ўпэўнены. На яшчэ адні 15 хвілін. Так, яшчэ крышачку. Агульна нам патрэбна, у нас галоўная гераіня наша спрабуе дамаляваць мурал унутры ратушы. І справа ў тым, што за гэты мурал, хутчэй за ўсё, яе паспрабуюць забіць. Яна да гэтага не ведае, але мы, як гулец, разумеем, таму што тут у Тасінгу нехта ходзіць і спрабуе неяк кіраваць Тасінгам з ценю. Так, зараз яна збірае, пойдзе, напіша ліст на конт другой сярэдзіны гісторыі пра заснаванне манастыра. Так, напісаць ліст яму. Ёсць яшчэ пісьмо Эштар. Эштар узгадаем, гэта яе сяброўка. На яго патрэбна адказаць. Ну, добра, значыць, мы зараз і займаемся тым, што пішам лісты. На доту не дадалося. Дайце-ка праверу. Павінна было дадасца? Павінна было. Пачакайце-ка. Я зараз спрабую зразумець. Не галасуйце, калі ласка. Я вас паспытаю, не галасуйце за гэтае сама, штосьці не так, ўсё ж такі адвалілася. Яна вельмі дзіўна сёння сябе паводзіла. 500 я дадам яшчэ трошки пазней, але цалкам узнагароды не ўспрымаюцца з твіча. Дайце-ка мне... Мой бот не бачыць твіча. Момант. Я ведаю нават чаму, таму што я адключаў твіч, адлучаў ад бота. Зараз, платформы, аккаунты. Аўтарызуем яго. Так. Ён павінен зараз... Не, пачакайце-ка. Бо за тыдзень. Я яму дапамог забыць пра твіч. Во, ёсць. Зараз павінна быць у парадку. Давайте я ручкамі зараз дадам на Dota 2. Dota 2, на яе адпраўляецца яшчэ 500 балаў. 8400. А дыск Elysium адпраўляецца 500. Дзе у нас быў дыск Elysium? Каб упэўніцца, што ўсё ў парадку працуе. Так, дайте-ка мне момент перачыню. Ага, надо... Блин, где диск Elysium? Угу. Бачу тут. Выглядае, што працуе, так? Дайте мне момент, просто вы, калі галасуеце, мне трэба... Так. Трэба пераправіць, што ўсё. Так, на доту адправілася нормально, зараз 500 яшчэ дадам зверху. Усё на месцы. Цудоўна. Усё.
павінна працаваць файненька. Пайшло-паехало, добренько, мы на месцы. На бан молотка таксама адправіліся пункты. Мы на месцы, мы ў парадку. Так, трэба адразу, у нашай галоўнай гераіні адразу 3 рэчы, якая яна будзе рабіць. Яна будзе пісаць ліст чалавеку, які ведае пра гісторыю заснавання Тасінка, то бок аббатства. Кагосьці прасілі пачакаць. Не, ўсё ў парадку ўжо. Я ўжо ўсё выглядае файна. Ідзе па парадку. Усё дадаецца. Яна напіша ліст чалавеку, які ведае пра заснаванне аббатства. Яна адкажа на ліст сваёй сяброўкі і яшчэ прачытае кнігу, якая можа быць вельмі важна. Мы ўзялі ў Брыгіты. Вось. Магчыма, я знайду нешта важнае для муралаў. Так. Чаго пачнем? Кніга. Так, старая кніга. Яна належала барону да таго, як Мартін скраў яе. Пасля гэтага барона забілі, і Мартіна, магчыма, таксама. На жаль, ёсць такая штука. Мы узялі перк паліглот, то бок мы разумеем латынь, але не вельмі паглыблена. На легенда Ізенвальда адпраўляецца 10 000, дзякуй вялікі. Так, калі рымляне захапілі гэты горад, яны пабудавалі сцены навокал яго, яны паставілі шмат храмаў тут. Гэта складаней чытаць, чым я лічыла. І кніга таксама не ў вельмі добрым стане. Таму што яна знаходзілася ў доме фермераў так доўга. Давайте паглядзім. Тут ёсць секцыя наконт dedications, я так разумею, наконт некаторых рэлігій, якія з'явіліся ў горадзе. Яе, магчыма, будзе прасцей прачытаць. Erigu simulacrum inagre ut Mars nostrum operem sunt spiciat. Ну, Марс, зразумела, хто такі. А што там у перакладзе? Я бачу прадбачанне ў поле, так што Марс можа здаволіцца маёй працай. Сади Диана locos caturiginosus ipsa. Окей, Диана. Богиня. Адважнага квадрата можна выкрасліць? Можам выкрасліць так. Але гэта быў стрым па майму жаданню, таму я увогуле... Ну так, ён быў у спісе, але я яго не таму, што не ў замену, скажем так. Калі жаданне адважнага квадрата Plucky Squire далей яшчэ паглядзіць, то без праблемаў, я думаю, я магу... Зараз я ведаю, што як мінімум час ад часу я магу праводзіць стрымы на PlayStation зараз. Хоць падштурхнула трошкі гэтая сітуацыя да гэтага. На жаль, якасць стрымоў у запісе будзе падаць для PlayStation, бо запісваюцца яны, я літаральна іх на YouTube перанашу з Twitch'a. А на Twitch'е так губляецца якасць вельмі моцна. На Grim Fandango адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Grim Fandango, я удакладніць, ужо аднаўленую рэмастарную версію, альбо не, якая яшчэ зусім старая. Там паміж розніца вельмі мінімальная, але пытаю ўсё роўна. Можа, зацікаўленасць ёсць дакладна ў класічнай. Рэмастарнутая толькі візуальна трошкі пацягнутая, наколькі я ведаю. Геймплей на пару паляпшэнняў ёсць, але не шмат. Так. Це Діана. Добре. Діана села ў месцы з вадою. With water oozing up from herself. З вадой, якая пакрывала... Не, нават сам гэта не мае ніякага сэнсу. Без розніцы, якая запусціцца. Добра, я думаю, рэмастар павінен быць у парадку. Дакладна, ён павінен быць у парадку, бо ён выйшаў 10 гадоў 7 таму. Ну, по типу ремастер конкретно Grim Fandango. Я Grim Fandango не допрайшоў, але мне вельмі спадабалася тэматыка квеста, вельмі смешная гульня. Ormus ut defendant oppidum. Тады давайте маліцца так, каб ён альбо яна маглі бы абараніць горад. Нічога з гэтага не мае ніякага сэнсу. Магчыма, хтосьці з латынью лепш за маю мог бы дапамагчы мне яе прачытаць. Гэта кніга такая вялікая, гэта будзе шмат працы.
На Грим Фанданга яшчэ адпраўляецца 9500. Дзякую вялікі, Равадак. Я бы магла спытаць сестру Гертруду альбо Балтаса, каб яны мне дапамаглі. Гертруда альбо Балтас. Я думаю, гэта важна спытаць Балтаса. Бо Балтас, ну, Гертруда, хоць і монахі, ну, з-за таго, што я монахіня, я думаю, яна можа ведаць нешта, адкуль гэтая кніга, каму яна належала, і вельмі пачаць клапаціцца на гэты конт. Я думаю, будзе больш бяспечна ў Балтаса спытаць. А чаму нельга абодвух? Давайте, ну, добра, мы паспытаем Балтаса. А потым, калі будзе магчымасць, яшчэ Гертруду. Хутчэй за ўсё гульня не дазволіць, мы ўжо ведаем, як гэта працуе час. Таксама Вернер, але Вернеру я бы гэтага не даваў. Блін, Вернер таксама, але ён значна лепш у латыні, чым хтосьці яшчэ з гэтага горада. Самае прыкалдэснае, што ён такі сабе. Што цікава, ён сам па сабе такі сабе чалавек. І пытаць яго я бы не стаў, але ж яго веды могуць быць карысныя. Магчыма, нават отец Томас. Нават не гледзячы, што тата папярэджваў мяне не бянтэжыць яго наконт секулярных кніг. Вельмі нізкія шансы, што яны могуць дапамагчы, але магчыма, гэта варта таго, каб спытаць. Мне лепей скончыць пісаць мае лісты. Маці Ілюмінат сказала мне, што Мэцію ведае пра раннюю гісторыю аббатства. Ён зараз архідіякан Сіона. Напішам. Так, паважаны Мэцію Фаусігні Саукс, архідіякан Сіона. Героя меча і магії адпраўляецца 2500. Дзякую, вялікі Санул. Дайце-ка я, калі шчыра, не паглядзеў лідараў. Я паглядзеў, але вельмі хуценька прабегся па іх. У нас у лідарах зараз знаходзіцца Дыска Элізіум на першым месцы, на другім месцы Deliver Us the Moon, на трэцім месцы Costume Quest, на чацвёртым Elden Ring і на пятым Frostpunk. Гэта наш топ зараз знаходзіцца. Герой меча і магіі трошкі ніжэй, разам з Hearts of Iron 4 з Fallout модам. Дзе па-азерскія, паглядзім, яшчэ набягуць 100%. Вось. У прынцыпе, у нас даволі наперадзе дакладна толькі дзе гульні Дыска Элізіум і Deliver Us the Moon, але астатнія не тое, каб бясконца адстаюць. Вулчара адпраўляе яшчэ 1000 на Дыска Элізіум, і гэта замацоўвае ў лідарах. Добра. Маё імя Магдалена Друкерін. Я дачка друкара і Стасінга Клауса. Мой тата і я ствараем мурал для ратуши Тасінгу. Мы ожидаем показать историю города и аббатства. Так. Я чула, что вы доглядали за сакрыстаном, это по такому месцу, где религиозные речи трымаются, у Керсау, и ведаете шмат наконт ранних историй аббатства. Я разумею, что вы заняты человек, але мы былі бы вельмі ўдзячныя любой інфармацыі, якую бы вы нам маглі даць. Калі вы ведаеце яшчэ нейкія месцы, дзе мы маглі бы даведацца гісторыю аббатства, мы былі бы вельмі ўдзячныя. Я ведаю, што гэта можа быць вельмі невялічкім суцішэннем, але тут шмат хто ў Тасінгу шкадуюць аб тым, што здаралася падчас паўстання. Сестра Гертруда ўсё яшчэ тут з беднымі кларамі і добра адзываецца аб старым аббатстве. Дзякую вам за вашу дапамогу, Магдалена. Будзем спадзявацца, што гэта дапаможа. Пішам ліст сваёй сяброўцы. Штар, калі ласка, убач мяне, што не напісала раней. Так шмат здаралася пасля таго, як я пісала ў папярэдні раз. Нават у той момант, калі мой папярэдні ліст быў на шляху да цябе, тата быў атакаваны ў сваёй жа майстэрні ў сярэдзіне ночы.
Ён выжыў, дзякуй Богу, але яго траўмы жудасныя. Я вельмі бянтэжуся наконт яго. Ён не можа сфокусавацца, ён нават не можа падняцца з ложку. Час ад часу яго вочы становяцца туманнымі, і яго памяць падводзіць яго. Доктар Стольц сказаў, што ён ніколі не не ачуняе. І гэта толькі пытанне часу, калі ён ужо праваліцца ў сваю траўму. Мне складана гэта паверыць, але таксама складана супрацівіцца бегучым станам таты. У мяне няма ніякіх ідэй, хто мог бы ждаць напасці на майго тату, альбо чаму. І я знайшла нататку каля яго таксама, і ўсё, што яна гаворыла, гэта спыніся. Яна была не з майстэрні, таму што напісана была у вельмі, як гэта, найбольш каліграфічным почеркам з усіх, якія я бачыла. Ніхто ў тайсінгу не мае такога досвіду ў пісьме, наколькі мне вядома. І ў любым выпадку, у мяне няма часу, каб думаць наконт гэтага. Мае рукі поўнасцю заняты працай у майстэрні, у адзінку, пакуль я даглядаю за сваім татам. І больш за тое, рада горада жадала адмяніць поўнасцю стварэнне мурала. Мне спатрэбілася да халеры часу, каб упэўніць іх, каб я магла працягнуць гэтую працу. Яны спачатку былі незадаволены тым, што я занадта маладая, не маю дастаткова досведу, альбо недастаткова моцная, каб трымацца на скафолд, гэта будаўнічыя лясы. Сямейны фотаздымак. Так. Ось тут на фоне можна пабачыць сям'ю яе. Што цікава, яна была для таго, як яна нарадзілася. На жаль, яе маці і яе брат памёрлі. Ты ведаеш, як гэта. Мне падаецца, не павінна была чакаць нічога лепшага ад іх. Праца над муралам была прыемнай, як гэта, distraction. Прыемнай Мега Пайсерскі заявіўся, вы паглядзіце, Delivery з Moon, на яго адпраўляецца 2500. Мне падаецца, зараз будзе бойка за першае месца даволі моцная, бо Delivery з Moon зараз трапляе на першае месца, а Discalicium становіцца на другое. Так. Мне дакладна спатрэбіцца паставіць сабе. Вось. Перакладчык. Таму што простыя словы адцягнуць увагу. Так. Было прыемна цягнула, што яно цягнула маю увагу ад naysayers і маіх спраў. Неважна, што там такое. Я клапочуся наконт свайго таты. Оц прыходзіў да мяне, каб дапамагчы з фарбамі таксама. Гэта прыемна, і я удзячная за кампанію. Ён робіць гэтыя дні прасцей. Гэта першы варыянт. Другі варыянт, я б жадаў, каб ён спыніўся. Ён не вельмі, як гэта, вытанчаны, і яго флірт задзёбвае. То бок прасечкоў яны малявалі як невядома што, а тут рэальна выглядае як фотаздымак. Ну, тут яшчэ пытанне, можа гэта... Я не ведаю. У мяне шмат пытанняў. Так, давайте, добра, няхай, неблагі хлопча. Я бы жадал скончыць увесь мурал да раства, калі б мне гэта атрымалася. Я ожидала бы скончыць яго раней, чым, скончыць яго, паспець да таго, каб мой тата паспеў паглядзець на яго. Вось, складана некая фразу пабудаваў. Гэта было бы для яго вельмі прыемна. І калі доктар Стольц мае рацыю, я не ведаю, колькі часу у мяне засталося. Я спадзяюся, што справы-то ідуць лепей, чым у нас тут. З усім каханнем, Магда. Добра.
мы не змаглі прачытаць кнігу гісторыі Тасінга. Нам спатрэбіцца чэсць і дапамога. Давайте праверым, як там тата. Добра, усё ў парадку у яго. Наколькі гэта магчыма? Перад тым, як пойдзем спаць, давайте выглянем на вуліцу. Я жадаю сачыць, дзе ходзіць Томас у любы пэўны момант. Вітаю, отец Томас. У вас есть момант? Вядома, Магдалена, что такое? Блин, не. Я не жадаю з ім на гэтую тэму размаўляць. На дыска людзям адпраўляецца 500, і на героя меча і магіі адпраўляецца 500. Дзякую вялікі. Мы зараз не будзем размаўляць з отцом Томасам наконт кнігі. Я не жадаю, каб Томас даведаўся пра яе. Чаму гульня не можа мне пакінуць па тыпу выбор тэмы? Ну, на маё меркаванне. Я не магу... Добра, то бок адзін чалавек, з якім я магу зараз паразмаўляць наконт кнігі, гэта Томас. Мы гэтага рабіць не будзем. Я спецыяльна дачакаюся заўтра, і мы заўтра паразмаўляем з усімі астатнімі, акрамя отца Томаса. Раскаліжа направляецца яшчэ 500, дзякую вялікі. Так, ну спаць тады. Варыянт невялікі. Пайшлі дні, і мы прапускаем адразу шмат дзён. Прыйшлі адказы на нашы лісты. Так, першае ад Мэтью. Это наконт гісторыі Тасінга. Міс Друкерін, я не быў знаёмы з вашай сям'ёй падчас маіх гадоў у Керсау. Нават нягледзячы на гэта, я памятаю вашага тату, які быў адзін з гарадскіх жыхароў, які спыніў сялян, каб спаліць нас жывымі. Я не вельмі жадаю дапамагаць людзям Тасінгу ў іх справах, каб запісаць гэтую самую гісторыю абацтва, якія яны знішчылі. Аднак гэта было даволі даўно. Так. У інтарэсах пастэріці, я не ведаю, што гэта такое. Пастэріці. Нашчадства. У інтарэсах наштадства і хрысціянскай шчодрасці я вам скажу, што я магу згадаць. Некаторы час таму, пасля таго, як сышлі рымляне, хрысціяне засяліліся ў рэгіёне і пабудавалі абацтва Керсау на руінах іх замка. Абацтва было заснавана Noblewoman, як гэта, шляхціц? Як, жаночы пол у шляхціца. Не ведаю. Як гэта? Ну, карацей, з сям'і Керсау, вось. Яна адначасова была яго патронам і яе настаяцельніцай. Магчыма, 2 стагоддзя таму Керсау... Магчыма, 2 стагоддзя таму, альбо пасля таго, Керсау змяніўся і ім пачаў кіраваць абат. Шляхцянка. Добра. Я не ведаю прычыны, але... Але шмат іншых двайных манастыроў
зрабілі тое ж самае у прыкладна той жа час. Магчыма, гэта было з-за таго, што яны баяліся быць зачыненымі. З-за таго, што двойныя манастыры былі, як гэта, не здавальнялі папу рымскага. Шкада, але гэта тое, дзе мае веды скончваюцца. Вашы суседзі... Ваши суседзі спалілі ўсе запісы ў абанстве, аддалі ўсе запісы ў абанстве полымю. Сік арсіт гісторыя керсіс. Такім чынам спалілі гісторыю Керсау. Пакуль мы не можам змяніць мінулае, у той час, як мы не можам змяніць мінулае, я чуў, што сёстры беднай Клары заснавалі новую чаптер, по тыпу новы орден у аббатстве. Так прайшла гісторыя Керсау? А я штосьці іншае сказаў, я нават не здумваўся ў гэты момант. Я нешта далей думаў. Так. Я могу толькі спадзявацца, што ім падабаецца апостолік поверці. Хрысціянская дактрына, якая прызывае паслядоўнікам жыць без маёмасці любой, сваёй, альбо збірання грошай. Я спадзяюся, што іх любоў, каханне да апостольскай беднасці не прывяла іх да таго, каб абяднець святыню святого Морыца. Так. Ага, у гэтай святыні можа быць нешта карыснае. Сектранзіс Глорія Мундис. Зямная слава. Я зразумеў. Ён скаламбурыў на латыні. Я не ацаніў ні майго ўзроўня. Добра, у святыні можа быць нешта. Складана недаацаніць прыемнасць навін, што вашыя суседзі шкадуюць аб тым, што зрабілі. Шмат якіх траўм, нанесеных 18 гадоў таму, ніколі не будуць вылечаны. Кадаванне не можа адмяніць таго, што было зроблена, але мы ўсё можам знайсці выратаванне праз Хрыста. Мы павінны маліцца за любоў і аб'яднанне у reconciliation. По-моему, аб'яднанне. Reconciliation. Прымірэнне, выбачаюся. Прымірэнне у будучыні. У канцы канцоў, гэта ўсё, што мае значэнне. Падаецца, ён далёкі ад прабачэння. Так, ён літаральна злуецца, пакуль піша гэта. Зіма прыйшла хутка. Хто вы? Гугеноты і лютэранцы запаланілі мою родную краіну. На котлеткі адпраўляецца 100. Вітаю, найнравенцы. Вітаночкі. Дзякуй Богу, вы ўсё яшчэ жывеце ў зямлі, якая кіруецца адзінай сапраўднай царквою. Я спадзяюся, што гэта была дапамогай для цябе і тваіх, блізкіх. Няхай Божа абараніць вас. І подпіс яго архдзякан Сіона. Добра. Адказ ад Эстер. Выбачаюся, мне ўсё хочацца сказаць, што яна Эштер, але яна Эстер. Мы напісалі ёй, наколькі ў нас усё дрэнна. Мне вельмі шкада пачуць навіну пра твайго тату. Мае бацькі
дасылаюць свае спачуванні. Калі мы можам прывесці табе што-небудзь з Прагі, толькі скажы. А там сядзеў той другі манах? Так, той самы манах, за якім яны кувыркаліся там у бібліятэцы. Піва з Прагі прывезці. Дык я ж сам бы не супраць быў бы, каб яны мне піва з Прагі прывезлі. Так, ці шмат... Пакуль яшчэ не, пакуль не. Дай-ка я пагляджу. Не, дзесьці ўнізе, мне падаецца, усё яшчэ. Так, даволі нізка, 300 на Донстаров. Я ведаю, што мы арыгана і назвы чаго ж мы даем і куды мне гэта пакласці. Так, дзякую вялікі. Я ведаю, што мы занадта далёка і складана адсюль далёка падарожнічаць. Паглядзім... Так, see that we can do, вот, што дазволіць Хашем. Хашем гэта хто? У еўрэйскай літаральна імя. А гэта так яны называюць Бога. Ага, добра. Тат сказаў, што ён памятае, не можа ўзгадаць нікога, хто мог бы жадаць напасці на твайго тату. Аднак, калі у той ноч, калі я нарадзілася, ён памятае вялікі ўздым у горадзе. Магчыма, тут ёсць старая, ну, па тыпу, старыя спрэчкі наконт таго, як трэба паказаць ноч паўстання. Гэта адзінае, што мне можа прыйсці ў галаву. Мы молімся за цябе і твайго тату кожны дзень. Хашем зробіць усё правільна ў свой час. Ён будзе справядлівым з вінным у гэтым. Мне прыемна, мяне натхняе пачуць тое, што рада дазволіла табе працягнуць муралу напрыканцы. Гільдыі тут бы баранілі сваё права, каб скончыць працу, асабістасці, калі кантракт ужо быў зроблены. Ну, па тыпу, падпісаны. Ты вельмі добра паступаеш з радай. Вельмі так гэта... Ну, неважна. Так. Каму табе ты павінна думаць так... прытрымлівацца іх старога шляху думак. Навошта табе гэта рабіць? Мы жывем у новай эпохі. У эпохі, дзе мастацтва і навука ідуць разам. У эпохі, дзе усе могуць прачытаць працу вялікіх мудрацоў на іх асабістай мове. Сапраўды, калі твой тата ачуняе, я жадаю, каб вы наведалі... каб ты прыехала і наведала Прагу. Але я шчасліва, што ты знайшла некаторую радасць у тваёй працы над муралам. У нас усё тут у парадку. Эліша рабіла новыя буткатінгсы. Яна робіць па тыпу для прэса друкарскага выразы з дрэва. І тата пагадзіўся на новы кантракт з універсітэтам. А я знайшла Сімунда. Яго сям'я не пераехала занадта далёка. Ён плануе працаваць лекарам у горадзе, калі The Expulsion Order. Expulsion — гэта выгнанне. Не ведаю, пра якое выгнанне гаворка. Калі выгнанне скончыцца. Загад на выгнанне. Яго бацькі сустракаліся... Яго бацькі сустракаліся з мамай і татам даволі часта.
Так што я спадзяюся, што яны прышлюць новыя добрыя навіны ў маім наступным лісце. Калі гэтая жанчына нешта добра піша, няхай будзе арэгана. Ага, згодны, дамовіліся. Яна дакладна піша арэгана. Бачыце, як доўга піша. З дапамогай Гашем. Калі ласка, дай знаць, як справу твайго танты ў сваім наступным лісце. Усяго добрага, Эстер. Яна пакрыху Магдалену падштурхоўвае да думкі, там у яе былі фразы, што хтосьці можа жадае спыніць стварэнне мурала, і гэта адзінае, што ўвогуле ў мая версіі была. І я думаю, што гэта Отец Томас, адзіны, каму гэта можа не падабацца. Усяго добрага... выбачаюся. Дык не, яна ж арыгані дасылала. Альбо наадварот, яна па тыпу ад імя арыгана пісала. Тады яна, можа, проста любое слово на арыгану замяніла. Тады арыгана. Вернера павінен быў прыйсці сёння і праверыць майго тату. Мне цікава, дзе ён зараз. Мне трэба, можа, яго пайсці пашукаць. Добрай раніцы, Маталена. Добрай раніцы. Ці чуваеш ты сябе лепей? У тебе тэмпература паднялася з раніцы. Зараз уже трошки лепей. Усяго пакрыху. Ці ждаеш ты чаго-небудзь паесці перад тым, як я пайду па справах сёння? Я працую над наступнай секцыяй мурала. Я не вельмі галодная, і ўсё будзе ў парадку. Твой ліст ад архідзякана? Так, дакладна. А што ты ад яго даведалася? У карчме шукаць? Хутчэй за ўсё мы там яго знойдзем. На героя меча і магіі адпраўляецца... На героя меча і магіі 4 адпраўляецца 100. Так. Не выглядала, што ў яго было шмат чаго сказаць. Ён усё яшчэ быў разгублены знішчэннем абацтва. Блин, я пропусціў. Абацтва было заснавана рымлянамі, і там далей фразу я пропусціў. Як шкада. Я ведаю, што браты рабілі дакладныя запісы ў манастыру. Так шмат было згублена ў тую ноч. Архідзякан прапанаваў, што старыя клары могуць трымаць у сябе штосьці старых запісаў. Я магу даведацца больш пра хрысціянскую гісторыю Тассінга адтуль. Трэба скрасці руку. Брутальна мы так... І карацей, прыклеіць яе на мурал. Просто літаральна прыклеіць туды. Цудоўнае месца, каб пачаць. Сестра Гертруда не шмат выходзіць з манастыра, але я думаю, што мае сэнс пытаць яе. Ну, аплікацыя такая ручная. Ручная, літаральна. Магчыма, Отец Томас ведае штосьці таксама, мне трэба з ім паразмаўляць. Калі я магу згадаць правільна, жонка млынара мае доўгую гісторыю сваёй сям'і ў Тассінгу. Яна можа нешта ведаць з мясцовай гісторыі, на што іншыя забыліся. Эльза? Я думала, што яна пераехала сюды, калі я жанілася. І што ў яе няма шмат сям'і тут. Ужо не зараз. Узрост, хвароба і шлюб забралі большасць частку яе сям'і. Але Кавізельс раней жылі па ўсёй гэтай даліне. Можа, мае сэнс паразмаўляць з ёй. Я гэта зраблю. Магчыма, штосьці засталося ў руінах абанства. Мне патрэбна паглядзець, што там ёсць. Магдалена, будзь асцярожна. Гэтыя руіны небяспечныя. Я не буду глыбока заходзіць, тата. Толькі зазірну. Добра. Апрані шалік таксама. Ужо даволі становіцца холодна. Я могу гэта адчуваць у сваіх старых костках. Не бянтэжся, тата. Я пабачу цябе сёння, добра? Добра, да пабачэння.
Мне вельмі ёсць жаданне вялікае наведаць старое аббатства, таму што проста гэта можа быць цікавым само па сабе. І мне цікава, што можа распавесці гэтае самае. О, Клара. Дапамагае. Магдалена, дарагая. Вітаю, Клара. Дзякуй вялікі, што дапамагаеш мне даглядаць за домом. А, я вот згадаў, мы ж паспыталі яе пэўны час таму. Бедныя Клары, отец Томас, Эльза Малнара і руіны. Усё дакладна так. Это наши 4 варианты зараз будуць. Так. Я не магу нават ацаніць, колькі шмат часу гэта дае мне для працы над муралам. О, не, без ніякіх праблемаў. У тебя і так полностью занятыя твои руки. Я таксама ведаю, што таце вельмі падабаецца кампанія, пакуль я працую. А, так, ён спіць большую частку дня, але ён у добрым настрою, калі я заходжу наведаць яго. Вы абодва таксама трымаеце дом чыстым? Ну, акрамя майстэрні, але я не магу вас вінаваціць за гэта. Я пакінула яе, каб ты сама за ёй даглядала. Я не жадаю пашкоджыць нічога з вашых прадметаў. Ну, по типу, ну, тое, што яны выкарыстоўваюць для друкарства. Дзякуй вялікі Клара. Сапраўды, ты вельмі дапамагаеш нам абодвум. О, такая... Блин. Такая уважлівая Магдалена. О, Боже, благослови тебе. Ну, уважлівая. Я просто не ведаю, як перакласці ў гэтым выпадку. По типу, ёй прыемна. У майстэрні мы... Что у нас есть? Веровочку возьмем. Чтобы дастаткова... Мы забрали зараз з сабой вяроўку, якая можа быць карысна для спуска ў руднік, але ў руднік мы зараз не пойдзем. Таму што навошта нам уже зараз? На герой начай магии откроется яшчэ 100. Дзякуй. Так. У нас ёсць некалькі рэчаў. Мы жадаем, каб кнігу нехта прачытаў для нас. Давайте дадзім яе. Ой, а што гэта? Хто тут паразбіваў? Вино? Крафт. Што тут адбываецца? Магдалена. Жадала бы... Так. Well chiseled. Тут складаны каламбур, але карацей ён гаворыць, што жадаеш паназіраць за працай майстра, я так перакладу, не самае ўдала. О, дзе? Я не магу пабачыць майстра. Ауч. Мне падаецца, я сам трапіў у гэта. Нешта непрыстойнае? Не. Ён па тыпу гаварыў пра тое... Ён выкарыстоўвае для сваёй працы чызел, далато такое, для гэтых самага. Для камянёў шмат для чаго, але ў гэтым выпадку для камянёў. Але калі ты па тыпу выцесаны з гэтым далатом, то гэта ты значыць, што ты добра, складна, намацаваны, карацей, прыгожы. Вось. І ты хацела паглядзець на чалавека, які добра вось гэта выцесаны, і ён меў на ўвазе сябе, а не сваю працу. Ось. Ты бачыла, як ремонт, якім я апошнім часам займаўся? Калі сказаць сапраўды, ён ідзе не так добра, як я спадзяваўся. А ў чым праблема? Я подумал, что я могу знайсці праблему ў тым, што будзе неправільны камень, альбо інструмент, альбо мой недахоп ведаў. Але ў гэтым ёсць больш. Это быццам бы ў маёй галаве. Я не магу бачыць гэта ў правільным выглядзе. Акрамя таго, мой тата жадаў, каб я дапамагаў на ферме больш. Я жадаю там быць, але мой дзед навучыў мяне усяму, што я ведаю наконт гэтай справы. Ён вельмі жадаў, каб мне ўтрымалася, і мне вельмі падабаецца праца.
Ведаеш, гэта быццам бы я магу размаўляць з камянямі. Не літаральна, але я магу пабачыць, як сыходзяцца лініі як гэта, націску праходзіць скрозь камяні. Я разумею, як можна сфармаваць адну рэч з іншай, як ствараць, зрабіць штосьці, што будзе працягвацца доўга. Вітаю, Рудзі. Сексаў сюды не завезлі? Не, хворыя сексы тут завезлі. І добрыя сексы таксама. Што ж там пад царквой? Я не ведаю, ён жа не дакладна гаворыць, што пад царквой адбываецца, правильно? Ён не гаворыць нават той, што ён ремонтам гэтым займаецца. Ён апісвае, што у яго не вельмі атрымліваецца. Бабка нават прапанавала спонсорства і apprenticeship. Это вучаніцтва. Пад кіраўніцтвам майстра каменшчыка. Тата бы падтрымаў мяне ў любым выпадку, але ў мяне ўсё яшчэ такое адчуванне, што мяне цягнуць у два бакі адначасова, ведаеш? Ён павінен займацца гэтым. Ну давайте у свае думкі палезем. Так. Агнес прапануе крафту прапанову, якая можа быць толькі раз у жыцці. З правільным майстрам ён сапраўды можа зрабіць штосьці неверагоднае. Ён павінен ісці, яго сям'я ідасць рады і без яго, правильно? Можа там зайцатрусы? Вось чаго мы баяліся. Зайцатрусы пранікаюць у любую гульню, да якой не дабярэмся. Так. Я не зусім разумею, я бачу адказы, але я не разумею, які з іх будзе натхняць яго на тое, каб ён пайшоў і працаваў, таму што... Так, калі ты можаш падтрымаць сваю сям'ю і гэта робіць цябе шчаслівым, гэта правільны выбар. І я вось не понял, гэта які выбар дакладна маецца на ўвазе. Другі варыянт, гэта ты абірай сам, я табе не магу дапамагчы. Трэцяе, ты павінен следаваць дапамогам неабходнасцям сваіх старых. Хутчэй за ўсё першы. Давайте першы. Ну, можа, пераканалі яго. Ды забей, проста ідзі і працуй. Ён здросціць, што мы настолькі упэўненыя. Ці навучылись мы ад гэтага ад Клауса? Ну, да і што ты? Я думаю, што ты павінен займацца вось гэтым. Мы вельмі дрэнна можам пераканаць кагосьці. Мы яшчэ вось гэтае... Мы ж задзёбваем іх усіх. У нас жа зараз перк на тое, каб задзёбваць людзей. І справа ў тым, што мы... падкалолі іх раней, усіх хлопцаў, калі яны там групай стаялі, і зараз гэта будзе пераканаць у тым, каб яго перкеахідна, вось так, мы так і робім. Не атрымалася яго пераканаць, я не ведаю. Мне тут падабаецца, і мне дастаткова досведу ад деда, каб працягнуць далей. Акрамя таго, калі я з'еду, тут не будзе каму прыглядаць за гарадскімі камянямі. Ну, по тыпу за увогуле дамамі. Так, аснаванне царквы ў вельмі дрэнным стане іх. Так. І што, ніхто не ведае, што можа адбыцца пасля таго, як прыйдзе яшчэ адзін павадак у вясну. Не, я думаю, я павінен застацца. Ну, вось так вось мы яго пераканалі. Перк твиттерская. Так. Там неблагія такія варыянты адказу ёсць. Ён вырашыў уже застацца. На драйверы адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі хедхампер. Дзякуй, што вы паслухала мяне, Магдаляна. Без праблемаў. Вось так мы можам пераканаць каго заўгодна, так? Як прайшоў рамонт, вельмі дзіўна. Скажем так, ніхто нічога не зрабіў, але праблема сышла самастойна. Толькі самім фактам, што камп'ютар праехаў у майстэрню і адвязлі яго назад.
Вось такая справа. Так што па тыпу рамонт як бы і прайшоў, але там скончылася ўсё на моманце дыягностыкі, таму што праблемы не было. Так, ён збіраецца выкарыстаць камяні з руін абанства, але Отец Томас забараняе гэта. Я зараз 100% жадаю трапіць у гэтую самую, у царкву. Мы павінны пайсці ў аббатства. Так, спаленая руіна аббатства ўсё яшчэ месца, рэлігійнае месца. Так же самае, як і царква. Так што гэта будзе толькі камяні з аднаго святого будынка ў другі. Ну, добра. Жадаю табе добрага дня. Да пабачэння, Магдалена. Мы зараз ідзем, ну, так, да крафта просто трапілі. Хто тут напіўся? Каму тут разбітае нешта з вінцом? У мяне ідэя была зайсці... Блін, тут Апола яшчэ... зараз нас у размову уцягнуць, не? Не уцягнулі, добра. О, а вось і мы там Вернера шукалі, так? Вось он, Вернер. Добра, да яго яшчэ трошки пазней паразмаўляем з ім. Ідэя была зайсці да майстра і перадаць яму кнігу, толькі давайте уже па дарозе ў Радхаус зайдзем. Мурал нам не пакажуць. Ну, добра, толькі поўнасцю, калі будзе гатовы. Шкада, я ждаў на яго паглядзець. Першую панель мы скончили. Так, Изенкоп. Вось он тут. Вось он, Балтазар. Ты можешь перекласти для меня одну книгу на латыни? Так, у тебя есть момент? Только один, мне подается. Что я могу для тебя сделать? Я знайшла вот эту книгу об истории Тайсинга. Я же сподевался, что ты можешь помочь мне прочитать ее. Голосование на пятницу скончилось? Не, яшчэ не скончилось. Голосование на пятницу скончится праз гадзінку. Усё яшчэ ёсць магчымасць прасунуць тое, што вам падабаецца. О, не сёння. Я занадта заняты для гэтага у гэты пэўны момант. Геннадзію, я вельмі занятыя ў тым, каб прыгатаваць эль на раство. Ну, вось чалавек з сапраўднымі справамі займаецца. Уходніце півас. Добра, не буду вам перашкаджаць. Ніякіх праблемаў. Выбачаюся, што не могу табе больш дапамагчы. Мужик, это всякую книгу почитать. Ты там, что ты там з этим элем будешь рабіць, а? Так, які-то у нас яшчэ былі варыянты. Я дакладна не жадаю гэтую кнігу Томасу аддаваць, бо я лічу, што Томас у нас самы галоўны падазроны чалавек у ўсёй гэтай гісторыі. Так, гісторыя Тасіная, вось гэта. Якія прапановы? Не, гэта хрысціянскія гісторыі Тасіная, вось яно. Сестра Гертруда, Балтас, доктор Стольц и отец Томас. Сестра Гертруда и Балтас. Давайте, ну, Балтаса мы испытали. Вернер Стольц нам ничем не дапаможа, вы побачите, в якім ён стане. Давайте з ім паразмаўляем, але гэта... Ну, ён вельмі карысны. Вернер? Окей. Ты замерзнешь, коли тут застанешься. Храпить. У меня няма столько эмоций, каб аднесці яго дадому. А мне трэба камусьці сказаць. Магчыма, Балтасу. Яны ўсё яшчэ у сяброўскіх стасунках. Гназію мог бы дапамагчы. Альбо вялікі Йорк, ён моцны, і ён можа гэта зрабіць. Добра, давайте Балтас тут бліжэй. Я яму часткова зайздрошчу. Гэта ж якой трываласці трэба мець, каб там валяцца, а? Вітаю, Магдалена. Што я могу для цябе зрабіць? Мы ж не запланавалі на сёння нейкі занятак, не? Не, Балтас, гэта наконт іншага. Я знайшла доктара Стольца, які вырубіўся п'яным у горадзе. Спіць у гэтым самым дзіч, у яме, карацей.
Так, это уже становится павялічыўся праблемай. Я павінен спытаць Ігнасію, і мы перанесем яго ў дом у бяспеку. Дзякуй вяліка, што сказала мне Магдалена. Добра. Игнацыю, дзякуй вялікі. Блин, я думаў толькі павітацца з ім. Чао, Игнацыю, com estai? Як у тебе справы? Неблага, неблага. Зима наближается хутка, так? Як вы тут говорите, перхта pinching at your nose. Перхта тычыць вам у нос. Так, это то, як мы говорим. Балтас тлумачыў мне шмат з вашых смешных баварскіх фраз для мяне. Тлумачыў шмат іх. Я павінен сказаць, яны даволі прыгожыя. Нават калі мова трошкі жорсткавата для майго языка. Ці ты плануеш заставацца ў тасінгу дастаткова доўга, каб навучыцца яшчэ большай колькасці смешных выказванняў? Не, мне трэба хутка вярнуцца ў Жэнэву. Але Балтас і я ўсё яшчэ маем пэўныя справы, якія мы павінны скончыць. Ага, бухлішка гнаць. Яно ўжо заняло значна больш, чым я чакаў. Але гэтыя аккаунтс, ну, па тыпу, я так разумею, бухгалтарскія кнігі, складаныя. Мне, магчыма, прыйдзецца застацца яшчэ на некалькі тыдняў. Божа, хто ведае, наколькі яшчэ? Магчыма, для цябе вельмі складана знаходзіцца ад дома так далёка і на так доўга. Балтас быў вельмі ветлівы, так што я не тое, каб вельмі спяшаюся. Я толькі спадзяюся, што вяртанне ў Генову. Так, што я вярнуся да Генову да таго, як выпадзе снег. Інакш маё падарожжа займе ў 2 разы даўжэй. Дам табе вяртацца да тваёй працы тады. Дзякуй, Магдалена, да пабачэння. Добра. Геннадзіў хутка з'едзе. Можа, ў доме стольца ёсць што-небудзь, а? Не, нічога цікавага. Тады, давайте робім наступнае. Мы пойдзем зараз і да Гертруды. Гертруда адначасова, яна можа дапамагчы нам з кнігай. Хоць яна не вельмі ўдалы варыянт для гэтай кнігі. Вось літаральна не самы лепшы варыянт. Я бы не жадаў з ёй дзяліцца. Трошкі менш. Ну, па тыпу, я не супраць... Я супраць паказваць Томасу ўвогуле, але ёй я проста не вельмі жадаю паказваць. Толькі яна і засталася. Ёсць яшчэ варыянт, ну, Томас і... Ну, ўсё, ў прынцыпе, толькі яна і застаецца так. Марта і Карл. Але ўсё яшчэ тут і ўсё яшчэ так прыгожа, Марта. Яшчэ хвіліначку. Ну, добра. Глядзі далей. О, вітаю, Магдалена. Тата, паглядзі, хто прыйшоў. Добрай раніцы, міс Друкерын. Вітаю, Марта, Карл. Як у вас справы? Гэта нашы звычайны спацыр па горадзе. Так. Зараз усё яшчэ не вельмі холодна. Доктор Стольц гаворыць, што таце патрэбна выкарыстоўваць сваю нагу. Альбо боль стане горш. Я станаўлюся толькі старэй. Так. Не настолькі стары, каб проста сядзець у хаце і распавядаць гісторыі. Так. Слухай сваю дачку, Карл. Вы, маладыя дзяўчынкі, думаеце, што вы можаце за мной наглядаць, так? Так. Я заўсёды за табой даглядала, тата. Угу. Тады я не супраць. Так, ты можешь быць удзячным Марце за сваё здароўе. Ну, угледзячы на тое, што альтэрнатыва гэта Вернер, я шчаслівы мець варыянты. Томаса выкрэсліваем. Так, яго... Не-не-не, ніякага давера Томасу. Для тых, хто не ведае, Томас наш самы галоўны падазроны на роль лялькавода ўсёй гісторыі. Гэта не дакладна,
але пакрыху ён пакуль што адзіны чалавек, на якім сыходзіцца адразу некалькі рэчаў. Ён чалавек, які тэарэтычна здольны пісаць гэтыя нататкі. Гэта чалавек, які шмат ведае пра нават самыя таямнічыя рэчы ў Тасінгу, бо ён сеатар, які прымае, як яны, ну, карацей, калі людзі прыходзяць у царкву, спавед вось гэта. І спаведавацца, калі прыходзіць, вось ён гэта і слухае. І таму ён можа ведаць нават тое, што іншыя зусім не ведаюць. Споведь, вось. І атрымліваецца яшчэ канкрэтна дзесьці ў месцы, дзе знаходзіцца царква, знаходзіцца яшчэ нейкі храм. І ён хавае нешта, не жадае, каб царкву адрамантавалі. Таму сыходзячыся рэчы такія, што забойца мае доступ да тоннеляў пад Тасінгам, якія належалі яшчэ рымлянам. Вось. Сімвал лабірынта знаходзіцца літаральна ў царкве, у якой знаходзіцца гэты отец Томас. Отец Томас шмат ведае, отец Томас дастаткова адукаваны. У отца Томаса былі матывы на тое, каб зладзіць усе астатнія забойства. На ўсе варыянты. Акрамя, ну, самы нацягнуты гэта барон. Барон, калі шчыра, самы прыцягнуты за вушы пакуль што ў нас. Але другі варыянт, ён нават сам выказаў такую фразу, што ён думаў, што смерць отца спыніць сялян, але атрымалася па-іншаму. Гэта літаральна тое, што яго словы. Ён разлічваў, што гэта супакоіць людзей. І яшчэ ён можа не жадаць, каб мы адлюстравалі гісторыю Тасінгу. І яшчэ ён хавае нешта пад сваёй царквой. Так што ён, зараз гаворка будзе пра Вернера, пра лекара. Ён нават не можа знайсці сваю задніцу сваімі абодвума рукамі. Тата. Што? Антон быў бы значна лепшым доктарам, чым ён. Антон, мой бедны хлопчык. Я не памятаю Антона. Усё ў парадку, дата. Я выбачаю. Так. Мне шкада, Карл. Ты ў гэтым не павінна, Магдалена. Ты была тады яшчэ дзіця. Я не магу... Я павінна ў тым, што ён памёр. Это не так, тата. Ты ведаеш, што гэта не так. Пэўна, ён памёр. Ну, я зараз кантэкст разумею. Але, на жаль, я іх не памятаю, іх сям'ю ўвогуле, таму я нават не магу быць упэўненым, што па тыпу, дакладна, вось яны. Яны гэта яны. Ён павінен быў быць са мною тую ноч. Ён не павінен быў... Я быў дурнем. Што здарылася? Я ведаю, што я там была, але ўсё, што памятаю там, гэта полымя. Вавёрку с... дакладна, давайте-ка скриншот. У вавёркі будзе ў мяне. Што за вогнішча тое было? Усё абацтва поўнасцю пакрыта ім. Я крывіў у гэты момант. Антон спрабаваў уцягнуць мяне з бойкі. Потым гэты богам кляты ланскнехт стаў паміж намі. Я спадзяюся, каб ён гарэў у пекле. Ланскнехта. Я не магу гэтага нават уявіць сабе. Адкуль яго лычка, можа ён 10 адміну, чы мадэратару кагосьці ў чаціку. Можа, то яна і ўзялася? Колькі табе было гадоў падчас паўстання, Марта? 7 альбо каля таго. Я не вельмі разумела, што адбываецца. Хтосьці прынёс тату у дом у сярэдзіне ночы. Было вельмі цёмнае. І я чула, як звонку крычалі. Маці і яшчэ пара мужчын, якія прывялі тату, спрабавалі дапамагчы з яго траўмай, але ён не спыняўся крывіць. Ён працягваў крычаць: «Дзе Антон? Дзе Антон?» І там была кроў на падлозе. Ты плакала так шмат, што цябе званітавала. Мы не маглі цябе спыніць. Я не магла зразумець, куды Антон падзеўся. Тата спрабаваў патлумачыць, але... Марта, моя дарагая, хопіць гэтага. Мне шкада. Як у вас справы пайшлі далей? А пайшлі ли? Я не ведаю. Некаторыя ночы, я думаю,
Я ўсё яшчэ там. Абацтва заўсёды гарыць. Моя Гелена памерла недоўга пасля гэтага. Я застаўся адзін за Мартай, каб клапаціцца аб ёй. Даць яму працягнуць. Я павінен быў працягнуць дзеля Марты. І нейкім чынам моя дачка вырасла ў цудоўную жанчыну, нягледзячы на ўсё. Мне падаецца, гэта ўсё з дапамогай Гелены. Тата. Калі я ў чымсьці добрае, то гэта толькі дзякуючы табе. Дзякуй вялікі, што распавялі мне пра тую ноч, Карл і Марта. Час не лечыць Магдалена, але ён трохі прыцішае боль. Самы час нам працягнуць нашым шпацарам, тата. Так, дарагая. Я зараз сябе адчуваю значна больш жывым. Вось так вось раптоўна мы ў такую размову трапілі. Так, павёрачка. Статуя Святого Морыца. Мы зараз бяжым у аббатства. Мядзведзяў пакуль навокал не бачу. Ідзем да аббатства і паспрабуем паразмаўляць з Гертрудай. Яна можа дапамагчы нам перакласці. Мне трэба паразмаўляць з сястрой Гертрудай, таму што яна была бенедыктаўскай манахіняй у Кірсау да таго, як прыйшлі бедныя Клары. Яна бы, магчыма, магла дапамагчы мне распавесці пра гісторыю для мурала. Але я не ждаю зараз гэта. Раней тут быў каточак. Так, але пасля таймскіпаў яно пераносіцца. Усё далей. Так. А аббатства я зараз трапіць не магу. У святыні я таксама нічога не бачу. Ось на рука Святого Морыца. Хутчэй за ўсё, калі паразмаўляю з Гертрудай, я аўтаматычна працягну час, бо ад Гертруды зараз два квеста. Адзін асноўны, адзін дадатковы. Дадатковы ў тым, каб перакласці нам кнігу, а асноўны ў тым, каб распавесці гісторыю Тасінга. Я зацікаўлены абодвух, так што, ў прынцыпе, можам ісці да яе і пытаць яе. Вось яна Гертруда. Давайте паразмаўляем з іншымі, пакуль не пачалі. О, каточак. Гэта Сталкер 2 Сэрца Чарнобыля? Не, гэта Дум. Так, тут хутчэй за ўсё нічога карыснага не будзе. Так, нічога няма. Яшчэ ў хату зойдзем. Тут таксама нічога. Ну тады застаецца толькі сестра Гертруда. Так, Божа благослови тебе, Магдалена. Вітаю, сестра. Мне ёсць рэчы, аб якой я ждала бы вас паспытаць. Вядома, Магдалена, я дапамагу, як змагу. У мяне ёсць кніга «Гісторыя Тасіая». Гэта гісторыя на латыні, якая расказвае Дум Eternal. Не, гэта Дум класічны. Самы першы Дум. Так. Гісторыя Тасіая. Гэта кніга, якая расказвае гісторыю Тасінга на латыні і, магчыма, з-за якой мог памерці барон. І яшчэ абат стары. Таму што дзесьці пасля таго, як ён прачытаў, ён таксама памёр. Неяк яна звязана з гэтым усім. Так, я не магу вельмі яе добра прачытаць. Ці можаш ты мне дапамагчы прачытаць яе? Я баюся, што моя латынь недастаткова добрая, каб перакласці штосьці як гэта. Яго граматычныя структуры занадта складаныя. Мне шкада, Магдалена. Усё ў парадку, сястра. Я знайду іншы шлях. Ёсць яшчэ адна рэч, калі ты не супраць. Гэта наконт мурала Артхауса. Табе патрэбна больш фарбаў? Мне падаецца, мне дастаткова схавана. Не, дзякуй, сястра. У мяне хапае фарбаў. Я жадала спытаць цябе наконт гісторыі Кірсау. Я быў
ожидала уключить историю заснавания аббатства и историю святых Тассинга, показать ее на мурале. Я написала Мэтію після того, як з того, що він жив у аббатстві, але так, he lived at the Abbey. Я не вельмі зразумеў фразу, але ён по типу жыў у аббатстве, але ждал побачыць гэтае месца самастойна. Отец Мэтью стаў рэверендам, я не помню, як гэта перакладаецца. Хутчэй за ўсё по типу даглядальнікам. На героя меча і магія 4 адпраўляецца 2500. Мне падаецца, гэта павінна было ўжо перасунуць даволі далёка. Давайте пагляджу. Што у нас увогуле па лідарам? Delivery of the Moon на самым першым месцы 28200. Дыскалізіум адразу за ім 28 тысяч. Герой меча і магіі 22700. Зусім недалёка. На трэцяе месца перасунуўся. Костюм КВ знаходзіцца на 4-м месцы з 20 тысячамі, і Elden Ring на 5-м месцы з 20 тысячамі таксама. Яшчэ 2500 на героя меча і магіі. Не халер сабе. Тады куды ён трапляе зараз? Оп. Перачыню файлік. 25200. Ну, зусім трошечки до першого месца. Так. І яшчэ 9500. Вельмі упэўнена лезе ўверх. Так. Літаральна вельмі недалёка уже зараз ад самага першага месца. Што адпраўляецца на Дыскалізіум. Добра. Мне падаецца, гэта не тое, дзеля чаго ты паднялася на гэты пагорак. Ты зацікаўлена ў гісторыі святых. Так, я спадзявалася, што ты можаш мне распавесці трошкі аб манастыры і аб яго гісторыі. Яшчэ 500 на Дыскалізіум, дзякуй вялікі. Бедныя Клары не дазваляюць, не пускаюць чужых унутр сваіх, ну, канвентах, гэта па тыпу тэрыторыя женская палова манастыра, нават іншых жанчын. Маці Францыска не ждала, каб хтосьці прыходзіў для такіх зямельных праблемаў. Deliver the Moon атрымлівае 500. Так, вы ведаеце што? До конца галасавання яшчэ у нас прыкладна 40 хвілінак. Deliver the Moon на першым месцы 28700, Дыскалізіум 28600. Герой мяча і магіі 4 27700. Гэта наш топ-3 лідараў зараз. І яны ўсе вельмі блізенька адзін да аднаго. Гэта ускладняе маю працу тады. На героя мяча і магіі адпраўляецца 2500, што перасоўвае героя мяча і магіі на першае месца. З невялічкім адрывам. Дай мне скончыць, Магдалена Друкерін. Аднак маці Францыска заўсёды радая тым, хто жадае, разглядае магчымасць прыяднацца да ордэна. Калі маладая жанчына бы шчыра пажадала бы прыяднацца да манастыра, яна бы магла дазволіць зайсці і паразмаўляць з сёстрамі. Хто ведае? Хто ведае, што яна яшчэ можа знайсці, калі будзе ацэньваць магчымасць святой жизни? Так, у меня есть свой Дыскалізіум и Герой 4 дома. Одночасово? Это такие пьяные герои? Так. Ці мы-то увогуле можем прапанаваць, што такія па тыпу, мы жадаем усё ж такі далучыцца да манастыра і не пайсці ў яго. Так, я бачу. Аглядаць манастыр займе некаторы час. Ты жадала бы пабачыцца з маці Францыскай зараз?
Мне патрэбна зрабіць іншыя рэчы. Добра. Праходзь да мяне, калі ты зменіш сваю думку. Божа благослови табе. Добра. Тады варыянт, мы можам агледзець манастыр. Мы можам пайсці, гэта наш 4 варыянты. Агледзець манастыр, канвент, вось гэтую частку жаночую. Мы можам пайсці да млына і паразмаўляць наконт гісторыі Тасіна, таму што там ёсць сям'я, якая шмат пра яго ведае. У нас не засталося варыянтаў, да каго пайсці, акрамя п'янага Вернера, які там валяецца невядома дзе. Яго латынь самая найлепшая ў горадзе. Мы можам падысці да отца Томаса, але я вельмі не жадаю з ім размаўляць. Я не жадаю, каб ён ведаў пра гэтую кнігу. А чаму ў мяне адзначаны Гертнеры? Я нешта прапусціў? Так. Історыя Тасіная. Добра. Хрысціянскі Тасінг. Отец Томас заўсёды размаўляе пра святых Тасінга. Мне патрэбна яго спытаць. Так. Сестра Гертруда прапанаваў паразмаўляць з Эльзай. Я не разумею, якім бокам... чаму Гертнеры адзначаны ў нас? Ну, літаральна у нас такого варыянта няма. Дзіўна. Чаму? Хто? Хто там такі адзначаны? У любым выпадку гэта таймскіп, таму нам прапануюць яшчэ, ці абіраем мы гэты таймскіп ці не. Ну, па тыпу, ці жадаем мы прасунуць час наперад. Таму я думаю, гэта даволі бяспечна пайсці і спытаць. Калі там няма отца Томаса, таму што гэта адзінае тлумачэнне, якое я ўвогуле магу пабачыць. Отца Томаса мы пазбягаем, але давайте зазірнем у царкву саму. Так, вось отец Томас, нахрен цябе, пайшлі ад яго, не будзем з ім размаўляць. А то ён праз нас даведаецца пра ўсе нашыя планы. Мне падаецца, гэта ён ва ўсім павінны, так што нахрен ён ідзе. Так, оц. Артеміда, ты што тут робіш? Не ждай размаўляць, добра. Хворы Пітер. Дзіўна. З вялікім Йоргам не паразмаўляць. З хворым Пітерам таксама. Вероніка. Не. А з кім тады паразмаўляць тут магчыма ўвогуле? Тут жа нікога няма, не засталося. Ну, а чаму яно на мапе адзначана? Ну, ферма Гертнераў. Адзначана ўнутры будынка. З кім гэта размова можа быць? Вельмі дзіўна. Эндры з намі на гэты момант не жадае размаўляць. Незразумела. Квеста ніякага няма, на мапе адзначана. З отцам не паразмаўляць. Усё яшчэ вітаецца з намі як Мэкс. Нічаму хлопча навучыцца не можа. Ева, Крысціна. О, з Крысцінай можна паразмаўляць. Магда. Вітаю, Крысціна. Ты ведала, а ты бачыла рапух у нядзелю? Я бачыла, яны былі паўсюль, так? Я ніколі не бачыла столькі адразу. З млына нехта гэта Эльза, але хутчэй за ўсё гэта будзе таксама перасоўванне часу наперад. Я жадаю з Гертрудой у першую чаргу паразмаўляць, бо я жадаю залезці ў аббацтва. Я жадаю залезці ў стары... Там была размова пра тое, каб даведацца пра гісторыю, пралезці ў стары манастыр. А з Томасам я размаўляць не жадаю. Ну, па тыпу, таму што ён самы падазроны. Так, гэта пра рапух. Я зразумеў, пра якіх рапух яна гаворыць зараз. Памятаеце, мы падрыхтавалі пранк невялічкі з Артемідай і... як ён там... Забыўся, хлопча яшчэ... Гэтыя узлі, карацей, рудыя. Вось.
Яны запланавалі невялічкі пранк Альцу Томасу, рапук запіхаць яму у гэтую самую у скрыню для паднашэнняў. І Альцец Томас бы расказваў пра 7 гэтых самых казняў егіпецкіх і выпусціў бы рапук. Да толькі што пра іх пыталася. Так, я такі яшчэ пра якіх рапук гаворка. Вось, яна пра рапук загаварыла. Я такі, што за план такі? Альцец Томас быў вельмі раздаваны, але мне падаецца, гэта было смешна. Маці пытае... Маці гаворыць, што гэта блізнюкі зрабілі гэта. Яны прыклад дзяцей, якія не следуюць 10 запаведзям. Так. Але 10 запаведзяў нічога не гаворыць наконт рапук, так? Мне падаецца, не. Значыць, яны не трапяць у праблемы з Богам. Так. Адзіны, з кім яны трапяць у праблемы, гэта іх бацькі, Альцец Томас. Я думаю, што Бог не клапоціць наконт рапук, якія пралезлі ў царкву. О, добра, мне яны падабаюцца. Нават нягледзячы на тое, што дарослыя на іх, з іх злуюцца. Мама таксама на мяне злуецца ад час да часу, калі я зраблю нешта дрэннае. За гэта я спрабую слухаць яе і паводзіць сябе добра, так, і гаворыць мае малітвы. Ты разумная дзяўчынка, Хрысціна. Дзякуй, Магда. Маці таксама гаворыць. Добра, гуляйся далей са сваім конікам. А мы ідзем далей да Гертруды. Гертруда, мы тут. Дайте-ка мне момент, я отчиню окно. Зараз вернусь до вас. Котик мяукает, он тут поближе. А где пацан отправляется на драйвер? Так. Хампер, нагадай, мы домовлялись на драйвера любого з серії, так? Не памятаю. Тады можаш зараз змяніць сваё рашэнне і скажы мне, гэта ты маеш на увазе першага драйвера альбо нейкага іншага серыі? Так, я гляджу зараз на спіс лідараў. На першым месцы зараз Герой Меча і Магіі, на другім месцы Deliver the Moon, на третьем месцы Disco Elysium, на четвертом месцы Costume Quest і на пятым месцы Elden Ring. Лепей першага, добра. Дамовіліся. Калі я туды з гаража таго выеду у самым пачатку. Ці жадаеш ты ўвайсці ўнутр і сустрэцца з маці Францыскай? Давайте зараз. Калі не можаш запусціць на ПК, то раю эмулятор PlayStation. Я пагляджу, якія варыянты ў мяне ёсць. Я шчыра не ўпэўнены, як ён зараз запускаецца, бо я памятаю, я яго на кампе яшчэ запускаў. Так, маці Францыска, я жадала бы... Зараз давайте для вас трошки. Що ми зараз паспрабуем зрабіць? Мы паспрабуем трапіць у жаночую частку манастыра, якая зачынена для людзей, якія звонку прыходзяць, але нам патрэбна даведацца нешта пра яго гісторыю і паразмаўляць з сёстрамі. Нас просто так не пусцяць туды, але мы можам сказаць, што мы жадаем далучыцца да іх, і яны правядуць нам невялічкую экскурсію. Такім чынам мы можам, у нас будзе некаторы час, пакуль мы можам, і у нас будзе доступ унутр.
Маті Франциска, я ждаю представить вам Магдалену Друкерин. Дочку друкара, так. Боже, благослови тебе, Магдалена. Отец Томас говорил об стане твоего таты, и мы молимся, каб ён... Кожны день молимся на тое, каб ён отшуняў. Мне нешта адваліўся Twitch. Дайте мне момент. Ну, стрим павінен ісці ўсё ў парадку, але як звычайна я чат не бачу. Так. Я чу. На что я жадаю? Ну так-то глобально пятничные стримы специально побачить, что люди жадают, так что тут складаненько. Давай я подумаю. Ты узял... Так. Дай-ка поглядим. Добре, нехай 100 ляжить на гэтым. Ось, я яшчэ придумаю. А давайте я, в принципе, могу прикинуть. Чтобы жадалася у пэўны момант... Да ўсяго насамрэч хочацца. Усё гэтаму праблема. Так. Толькі не персона. Ну, там ёсць адное, што мы будзем дакладна гуляць. Гэта будзе не персона, але тых же самых распрацоўшчыкаў. Тое, што там на гульню года. Калі Рэфантазіо пераможа як гульня года, калі такое здарыцца раптоўна, то мы дакладна будзем у гэта гуляць. Я жадаў дэмку толькі паглядзець. Ну, по тыпу, не поўнасцю, там толькі дэмка на некалькі гадзін. Калі складана на City Skylines 2, цудоўна, ідэальны варыянт. Гляджу, дзе ў нас City Skylines. Баншу, дадаю да яго. На Delivery з Зимон отправляецца 500. Добра, дзякуй вялікі. Я мог зараз перашкодзіць, і 500 балаў магло не налічыць. Літаральна ў гэты момант падмяняў. Спадзяюся, што дадалося. Мне падаецца, не дадалося. Памнажэнне, там ёсць іншыя ўзнагароды. Ну, па тыпу, гэта тая ж самая ўзнагарода, просто там ёсць больш высокі кошт, скажем так. Это тая ж самая ўзнагарода. Ну, па тыпу, гэта не тая ж самая ўзнагарода, наадварот, это іншая ўзнагарода. Просто па-іншаму ніяк я гэта наладзіць не магу. Мне падаецца, зараз памылка здарылася, Юкамас. Мне падаецца, на Delivery the Moon гэтыя 500 не адправіліся. Мне падаецца, я зараз перазапісаў гэты самы спіс лідараў. Так, вам показывается правильно, у мяне захавал... Зараз им можа раптоўна адкаціць. Дайте ко мне момант, я выправлю памылку тут у сябе. Візуальна яна показалася... Зараз ужо ўсё правильно. У спіс лідараў і вам показалася правильны варыянт, але я ў гэты момант захоўваў файл. І яно перазапісала ўзнагародку. Добра. Калі не кранаць, то ўсё яно працуе даволі добра. Мне, можа, трэба прыдумаць штосьці, каб такіх рызыкаў не было. Увогуле. Добра, Боже благослови Магдалена, отец Томас говорил об стане твоего таты. Это мы уже читали. Дякую вам, настоятельница. У гэтым ёсць наша служба, каб служыць этому Господу і супольству, якое падтрымлівае нас. Так, там я дадаў яшчэ трошки ўзнагарод, таму можа зараз складаней іх знаходзіць. Узнагароды там на тэму таго, каб можна было браць трошачкі смайлікаў сабе. Так. Трэба дадаць РФу магчымасць кідаць негатыўную ўзнагароду, гэта як? Негатыўныя балы на гульні? Як гэта павінна працаваць? А типу толькі для мяне, каб я мог іх закидывать, альбо як гэта павінна працаваць? Так, аб чым зараз будзе гаворка? Сестра Гертруда, ты ведаеш нашыя святыя правілы? Навошта прывялі маладую міс Друкерин да мяне? Не, ну мінусаваць не зусім тое. Гэта па тыпу наадварот, каб людзі маглі тое, у чым яны зацікаўлены працоўваць, так што мінус. Мінус балы, каб не гуляць у нейкую гульню. А ё-маё.
Мінуси неправильно? Ні, я думаю, што я лепей просто бота трошки палепшу. Вось, таму што у мяне зараз у бота есть самая вялікая мой недахоп, які мне не падабаецца. Гэта то, што я не магу сказаць, хто закідываў на якую гульню і колькі. Таму калі хтосьці пытае перанесці балы з адной гульні на другую, у мяне няма бухгалтэрыі, скажем так, на гэтай гульні. Я магу сказаць толькі колькі зараз пэўна, вось літаральна тое, што вы видите, бачыце у справа зверху, вось гэта літаральна тое, што я сам бачу. То бок я не магу сказаць, хто там чым займаецца. Вось, і хто колькі накінуў. Убач мяне, маці. Магдалена шукае месца ў сусвеце і ацэньвае магчымасці далучыцца да святога жыцця. І такая справа яшчэ з узнагародамі. Я не магу ўзяць узнагароды, якія па тыпу вы не бачыце. То бок гэта узнагарода будзе ў любым выпадку бачна ўсім. Блокчейн. Не-не-не, гэта ў гэтым неабходнасці няма. Тут хаця бы просто ввести бухгалтэрыю, што па тыпу вось такі-то чалавек у такой-то гульні столькі-то запісаў, столькі-то закідвалі. Можа, у ідэале дату яшчэ ведаць, калі гэта адбылося. Але нават просто парадак, у якім гэта адбывалася, ўжо было бы файна. Так. Я подумала, што паназіраць за сёстрамі магчыма дапамагчы ў яе духоўным пошуку. Ёй спадабалася гэтая ідэя. Так, дакладна. То бок вы вырашылі ўсё ж такі паслухаць маю прапанову. Калі Божа прызывае вас да манастыра, я толькі шчаслівы дапамагчы вам у гэтым святым кірунку. Што прывяло да такой змены? Чаму вы вырашылі зацікавіліся ў тым, каб прыяднацца да бедных Клар? Варыянты. Я клапачуся, што магчыма дапамагаць майму таце кіраваць крамай самастойна і скончваць мурал. Гэта занадта для мяне. Гэта першы варыянт. Другі варыянт, калі я стану сястрою, мне не патрэбна будзе жаніцца. Так, што значна лепей, чым захраснуць, выгадваючы дзяцей ўсё рэшту майго жыцця. Трэцяе. У мяне было святое прадбачанне. Святая Сація сказала мне, што перада мною ляжаць вялікія рэчы. Мне падабаецца. Я ўспомніла, яна таксама казліна. Так, яна таксама казліна. Мне яна таксама не падабаецца. Мне не падабаецца ні адзін з гэтых варыянтаў, таму што другі варыянт не вельмі дапамагае мне ў маёй мэце. Першае занадта шмат абяцае, скажам так, гэтай святой. А трэцяе занадта хлусня. Вельмі відавочная хлусня. Так што так, давайте першае. Я клапачусь, што гэта можа быць занадта. Магдалена, ты не павінна пакідаць свае зямныя справы з-за таго, што баішся невядомага. Аднак я згодна, што працаваць у друкарскай майстэрні і маляваць не вельмі падыходзячыя справы для жанчыны. Дзякуй Богу, ты звярталася да нас за дапамогай. Не дзіўна, што ты адчувала сябе перагружанай усім гэтым. Калі ласка, прыходзь, я шчасліва распавесці тебе больш аб нашым ордэне. Бум-бум-бум, атрымалася. Наш невялічкі манастыр канвент, я не ўпэўнены, па тыпу жаночая частка манастыра, выкарыстоўвалася як быць часткай вялікага кірсау, двайнога манастыра. Я думаю, гэта тое, што табе распавяла сястра Гертруда. Аднак бедныя Клары жывуць занадта у вялікім адрозненні таго, як жылі бенедыктаўцы дагэтуль. Іх першая частка была цікавая з-за мастака. Я скажу, што зараз гэта хутчэй падсумаванне. Гэта вельмі доўгае падсумаванне пад гульню. То бок, за мастака яна прыкладна адно і тое ж. Я думаю, на ўзроўні прыкладна аднолькавым, але нас рэзка адарвалі ад усіх прывязак, якія былі ў Андрэаса Малера.
нам зноў патрэбна па-новаму вучыць гэты горад. Вось што самае складанае ў гульне, гэта кожны раз пасля таймскіпа трэба узгадаць, а тут же да халеры персонажаў, па тыпу у цябе 30-40 персонажаў, і потым ідзе таймскіп, і яны знікаюць, і некаторыя замяняюцца, ты зноў вучышся ў гэтым горадзе. І вось трэці, вось зараз другі ўжо таймскіп быў, зараз па новай трэба вучыць гэты горад, і мы трапляем у яго часткі, у якіх мы не былі. Гэта трошкі не той, каб складана, але блытае, скажем так. Мне складаненька сачыць, напрыклад, ёсць адна сям'я, якой я не быў зацікаўлены ад самага пачатку гульні. І зараз іх дзеці даволі важныя персанажы. І мяне гэта вельмі збівае, бо я не ведаю, хто ў іх там бацькі, хто з кім, і гульня не дазваляе паглядзець па тыпу людзей, якія ўжо памёрлі некалькі пакаленняў таму. Калі б яны мне там радаслоўную, напрыклад, намалявалі, то я бы яшчэ, можа, зарыентаваўся. То бок я лічу, гэта памылка недастаткова падрабязны дзённік, вось скажем так, які не дазваляе мне па тыпу узгадаць усё, бо гэтыя сувязі ўсе трымаць у галаве занадта. Так. Мы верым у тое, што гэта не нашая справа ў тым, каб прадукаваць, і мы павінны жыць дакладна толькі на ахвяры супольства тайсінга, які у тым, у чым яны вырашаць, што яны павінны даць нам. І так же сама ніводная сясцёр тут не мае аніякай асабістай проперці, тое, што належыць чалавеку, маёмасці. Вось, ніякай асабістай маёмасці. Мы дзелім гэтую манастыр як падарунак ад царквы. Але цяпер гэта нібыта іншая галава. Я згодны, па тыпу, калі гэта да працяг размовы пра складанасці, зараз з-за таго, што мы ацэньваем з іншага боку, то мы можам даведацца тыя рэчы, якія Андрэас не мог даведацца. І ў той жа момант таймскіп даволі вялікі. То бок Магдалена была, там пару гадкоў было раней, калі быў жывы яшчэ Андрэас Маляр. Ось, і нас... скажем так, першыя два главы, часткі гульні, нам вельмі не хапала кавалкаў пазла, то бок яны просто адна схаваны пад тым, каб мы павінны пабачыць усю гісторыю гульні, якую яна спрабуе распавесці, пакуль нам не дадуць дастаткова кавалкаў. І зараз я думаю, па тыпу з таго, што раней увогуле не было магчымасці сказаць, хто павінны, бо я быў упэўнены, што ўсе гэтыя людзі, якіх мы абвінавачвалі, яны невінныя. Вось. І зараз мы пакрыху толькі набліжаемся да гэтага чалавека, які лялькавод. І гэта ўсё роўна мы займаемся не абавязкова гэтым. То бок зараз мы заняты муралам. Ён ідзе як такі проста на бэкграўндзе мы раскрываем таямніцу гэтага лялькавода, хаця гэта самая галоўная таямніца гульні. Вось. І мы займаемся проста іншымі справамі ў гэты момант. І вось гэты мурал, ён проста збоку як бы. Мы займаемся ім як галоўны. Для Магдалены ён важны, для нас як для гульца ён не зусім важны. Вось, гісторыя тайсінга проста хутчэй за ўсё будзе накіроўваць нас да персоны вось гэтага лялькавода, таму ён будзе важны як гісторыя. Так. Мы верым у тое, што Гасподзь прызваў нас у жыцці у беднасці і служэнні. Ці падабаецца ідэя такога жыцця, такая ідэя, Магдалена? Я пакуль яшчэ дакладна не ўпэўнена. Мне падабаецца даследаваць і аглядваць наваколле. Я жадаю яшчэ больш адчуць гэтае месца. Мне не спадабалася падманка, быццам мы неяк уплываем, але нам не паказваюць самае важнае, шансаў знайсці сапраўднага забойцу ў першых главах няма. І гэта я згодны, але толькі часткова, па тыпу з аднаго боку это такі, гэта тое, што я жадаю. Гэта тое, што я жадаю, куды я жадаю прыйсці. Але гульня такая, не, пачакай. І у прынцыпе, у такім сэнсе, гульня пераўтвараецца больш, па тыпу пэўныя моманты ёсць адчуванне, што мы вельмі моцна ўплываем на ўсё, але ў той жа момант ёсць адчуванне, што мы як быццам бы чытаем кнігу. То бок наш уплыў на наш сюжэт ідзе ва ўсіх кавалках, акрамя самага галоўнага. Візуальная навела, так, гэта самае бліжэйшае. Вось, з варыянтамі таго, якія наступствы могуць быць для розных герояў. Вось, мне падаецца, гульне не хапае такога моманту у ёй, калі яна тлумачыць, у чым будзе галоўны, скажам так, цыкл гульні. То бок, напрыклад, калі б яны зрабілі
мікраглаву у пачатку з таймскіпам, у якой у нас было мінімальны ўплыў на падзею. Мы нешта вырашылі, і там, напрыклад, падзеі праз год. Ну, потым майстар-малер прыбыў у Кірсау, так? І мы там нешта абралі. І гэта змяніла становішча кагосьці да нас. І тады гульня бы добра задала бы тон далей усім падзеям у гульне. То бок, як гуляць, мы былі бы ўжо навучаны тым, што нам трэба чакаць. Тады было бы значна прасцей успрымаць, што далей на наступныя падзеі. Мне падаецца, гэтага кавалка вельмі... Таму што я вельмі мяне заблытала тое, што гульня... Спачатку я скіпаў час тады, калі я не жадаў яго скіпаць, таму што я не ведаў, што яго гэта важна, ну, потому што колькасць часу абмежаваная. І потым нам ужо гавораць: слухай, нам тут забойцу трэба знайсці, у цябе застаўся 1,5 дня. Вось, бягі зараз і ва ўсім разбярыся, і ты такі: што я зараз павінен зараз, і ў мяне абмежаваны час, а я ж там яшчэ з людзьмі не паразмаўляў у горадзе. Ну, вось такое. Так. Магдаліна, магчыма, ты мяне не вельмі зразумела. Мы наўмысна зачынілі сябе ад сусвета. Я бы не ждала, каб жанчына перашкаджала сёстрам у сваіх справах і як это? Disturbing. Занепакоіла аж наша правіла з вялікай літары. Аднак я дазволю сестрэ Сюзанне паказаць табе, чым мы тут займаемся. Калі ласка, можаш аглядаць. Калі ты скончыш, калі ласка, прыйдзі, знайдзі мяне, і мы абмяркуем тваё рашэнне наконт таго, каб прыяднацца да нас. На пачатку гульні быў дыалог, дзе мы абіралі, дзе мы былі раней. Ад гэтага нешта залежала. Там на пачатку гульні, калі мы абіралі, кім мы былі, чым мы займаліся, гэта вырашала нашыя перкі, то бок мы літаральна стваралі персанажа, ну, як бы яго прадгісторыю, і дзякуючы гэтаму мы можам некаторыя рэчы рабіць, а некаторыя не можам. Ну, напрыклад, мы можам у дыалогах, альбо у нас ёсць свядомасць, альбо магчымасць прачытаць штосьці, што ў іншым выпадку прачытаць мы не маглі бы. І хутчэй за ўсё бы пайшлі да кагосьці, каб спытаць. Добра, нам зараз дапамогуць і пакажуць трошкі манастыр. Нарэшце, я думала, што яна ніколі не спыніцца. Што? Сапраўды, я тут не дзеля таго, каб прыяднацца да манастыра. Я шукаю рэферэнсы для свайго мурала, які я малюю ў Ратхаусе. Зараз, калі лекцыя скончылася, я магу працягнуць займацца тым, што навошта я сюды прыйшла. Ці ідзеш ты са мною? Але маці Францыска сказала, яна сказала, што пакуль я з табою, усё ў парадку, каб я аглядала мясцовасць. Ці сапраўды гэта прывядзе нас у нейкія праблемы? Не, я заўсёды паслядоўнічаю, я заўсёды выконваю загады маці Францыскі. Добра. Нагадваю, што ў нас хутка скончваецца галасаванне. Зараз у нас яно нават паказала. Лідыры у нас зараз героя мяча і магіі 4. Застаецца 10 хвілін, апошнія 10 хвілін, ужо нават менш, ужо 9 хвілінак. І гэта будзе вырашальным апошняе. Так, што ў нас увогуле па лідарах? 30200 знаходзіцца на героях мяча і магіі. Delivery of the Moon мае 29200, то бок менш, ну, роўна 1000 ззаду. Disc Elysium 28600, таксама вельмі недалёка ад лідара. Ужо далей ідуць 4 і 5 месца, 20 000 у Costume Quest і Elden Ring. Нагадваю, што вырашаецца гульня на заўтра. Галасаванне праз 8 хвілінак, яно не прыпыняецца, праз 8 хвілінак вызначаецца лідар, і гэты лідар перасоўваецца ў самы ніз з 0 балаў. А мы працягваем далей гуляць і працягваем далей вырашацца будзе ўжо лідар на наступны тыдзень. Так. У манастыра шмат частак. Кухня, лакварыум, не ўпэўнены, што такое. Давайте пагляджу. Хто-небудзь мне патлумачыць, што такое лакварыум. Лакварыум. Лакарыум. Добра. Не упэўнены. Давайте-ка яшчэ пашукаем. Што гэта такое? Мне з першай жа спасылка гэта на Pentiment мяне адпраўляе з гэтым маім запытам. Альбо акварыум. Мне паказвае літаральна дзве рэчы. Акварыум і з Pentimenta.
Вельмі дзіўна. Ну, добра. Галоўная заля, сад. Ну, не сад, а гэта двор і старая майстэрня. Але аднак зараз ніхто яе не выкарыстоўвае. Я дам табе абраць, куды мы ў першую чаргу пойдзем. О, мне літаральна. Мне далі магчымасць хадзіць тут. Добра, унутраную частку показалі. Давайте збярем яшчэ тое, што мы ведаем пра гэтую частку. Мы упершыню тут. За ўвесь час гульні мы не ўжо даволі далёка і глыбока ў ёй, так? У трэцім, скажем так, акце. І мы ніколі не маглі сюды трапіць. Мы ведаем, што... Дзе яны пачываюць? Хутчэй за ўсё вось у гэтых пакоях. Мы ведаем, што ўначы сляпая, я не памятаю, як яе клічуць, манахіня чула, як калі яшчэ забівалі барона. Гэта было 27 гадоў таму, альбо нешта такое. Трэба схадзіць у акварыум, але можна не адразу. Паглядзім. Так. Варыянт наш, ну, яна чула, як перад забойствам барона нехта незнаёмы, хутчэй за ўсё не манахіня, прабіраўся скрозь іх манастыр. Справа ў чым? Мы знайшлі пад гэтым манастыром, пад гэтай жаночай часткай манастыра, знайшлі хады, калі гулялі за Андрэаса Малера, ужо у другім акце. Мы не змаглі выбрацца ў жаночую частку манастыра, таму што там было застаўлена ўсё рэчамі. Хутчэй за ўсё, чалавек, які пралез у, ну, можа неяк звязаны з забойствам барона, скарыстаўся тайнымі хадамі і выбраўся дзесьці тут паблізу. Пытанне, дзе гэты праход? Самае важнае. То бок, гэта можа быць старая майстэрня, гэта можа быць кухня, бо кухня літаральна тое, што мы бачылі за майстра Малера. Там дакладна была кухня. Давайте туды зайдзем. О, Маргарита, вось гэтая сляпая якраз. І каточак. Так, ідзем на кухню. Вось, дакладна, гэта была кухня. Вось гэтая жалезная частка, дзверы у падлозе. Люк гэта. Ён можа падняцца, але тады былі застаўлены рэчы. Мы не змаглі праверыць. Гэта кухня. Тут няма нічога цікавага. Тут ёсць шмат цікавага для нас, як для гульцоў. Сестра Марыя, сестра... не ўпэўнены гэта чытаць. Клапацяцца аб большасці спраў на кухні, але усе могуць зайсці і дапамагчы, калі патрэбна. Так. Я не магу нічога тут зрабіць, на жаль, таму што для Магдалены гэта ўсё не мае ніякай важнасці. Шкада. Боже, благослови цябе, Боже, благослови цябе. Як гатоўка ідзе. Так, добра, як таго пажадае Гасподь. Мае старыя пальцы перашкаджаюць час часу, але ўсё яшчэ гэта мая прывілегія падрыхтоўваць стравы для ўсіх астатніх сясцёр. Это вельмі... Як добра, стаў работа. На лідара заму направляецца 1000. Нагадываю, што ў нас застаецца ўжо менш за 4 хвіліны. Рыбса выглядае дзіўна. Ну так, асабіста сцівочка вось гэтая кропка адна. Так же сама, як і Бог дал Паулу... Як гэта? Торн. Забыўся ўжо, як у яго бок. Но ён также мне даў больш гадоў і умацаваў маю веру. Такія рэчы гэта благословленне ў параўнанні з болямі, які вытрымаў Христос. Ну, добра, добра, вельмі цікава. Блин, усе тры варыянты такія сабе, нельга проста сказаць. Ну так, добрая ідэя. Першы варыянт, гэта я не веру ў тое, што Гасподь жадаў, каб мы ахвяравалі, сестра. Так. Я не думаю, што Христос памёр... Ці не Христос не памёр дзеля таго, каб мы не ахвяравалі без неабходнасці. Трэцяе. Выглядае як занадта шмат дадатковай болі для нічога. А раптам мы зараз сустрэнем Ацілу, якая не памерла, а прыядналася да маначак. Варыянт. Я не думаю, што Бог жадае, каб мы ахвяравалі. Не, дзіця.
Ён не жадае. Смерть Христоса очинила двер для вечного життя без болю. На Деливере Замон отправляется 1000, на Героя Меча и Магии 4 отправляется 100. Остаются опошние хвилинки нашего голосования. Литерально 2 хвилины. На драйвер отправляется 2500. Дякую велике. Я зараз... Ага. Добре, добре. О, блин, я пропустил ту фразу. Але пакуль наши души привязанные до земли, и нечто я там далее, я не прочитал. На Деливере Замон отправляется 100, на Деискай Элизиум отправляется 100. Дякую велике. Зараз самая бойка пошла, уже просто месяца. Так. Давайте, тут уже опошние 1,5 хвилины, я не буду зачитывать, бо я и так размова не вельми веде до нашей головной меты, так что я дам уже доголосовать. Бо самая бойка у самый момент. Герой Меча и Магии 4 отрымливают 100 еще. И на Деливере Замон отправляется 100. Дякую велике. 2500 на Деискай Элизиум. Добре. Блин, у меня зараз список не обновляется, як вы закидываете. Я не могу сошить со своего списка. Листа. Deliver the Moon і Disco Elysium зараз літерально один за одним ідуть з однаковою кількістю балів. 31500 у обох. На першому місці поки що Deliver the Moon, тому що ён зайняв це місце трошки раніше. Остаются опошние секунды голосования. У нас меньше за половину хвилины. Яшчэ ўзнагароды працягваюць пралятаць, але насамрэч, ну, у чаце ўжо ўсе паказала. На Nobody Wants to Die отправляется 100, вельмі нечакана. У нас было Nobody Wants to Die? Мне падаецца, не, яшчэ. Альбо была. Была. Павінна быць. На Disco Elysium отправляецца яшчэ 500. Замацоўвае на першым месцы, і гэта канец галасавання. Disco Elysium перамагае з 32 тысячамі. А на Disco Elysium у нас ужо быў один стрым, таму мы заўтра працягнем гісторыю Disco Elysium з таго моманту, як мы скончылі. Мы насамрэч, ну, глобальна не тое, каб шмат прайшлі, але там, калі шчыра, першы самы дом, ён можна там даволі шмат часу пабавіць. Мы стварылі рандомнага персонажа, таму у нас як атрымаецца, так і атрымаецца. У мяне такого персонажа ніколі ў Disco Elysium не было. Не утрымалася, як той весёлы Шрэкі. Ну, я так і зразумеў. Ну, прыйшоў і сапсаваў усім свята. У сэнсе. Цудоўна, Disco Elysium перамог, а ён адразу павінен быў перасунуцца. Калі ўсё правільна спрацавала, я спадзяюся, ўсё правільна спрацавала. Так, ён перасунуўся ў самы ніз. Deliver the Moon зараз з'яўляецца лідарам, але калі мы будзем у яго гуляць, то толькі на наступным тыдню. Галасаванне не спынялася, яно ўсё яшчэ працягваецца, але ўжо не на заўтра. На заўтра мы вызначылі пераможцу. Гэта будзе Disco Elysium. Добра, мы працягваем размову з сёстрамі і даследуем жаночую частку манастыра, у якую нас не пускалі ўвесь гэты час, бо сюды нават жанчын не пушчаюць, калі гэтая жанчына не жадае ўступіць у гэты манастыр. Так, дзякую, што падзялілася сваімі думкамі, сястра. Дзякуй табе, дзіця. Божа благослови тебя. Так, Марыя, можа нешта скажа? Божа благослови тебе. Ты принесла нешта? Не, сестра, я спрабую даведацца як мага больш наконт гісторыі. Мы ж тут за гісторыяй таксама. Я, блин, тут лялькавода шукаю і тайныя хады, а у нас жа Магдаляна тут за усім іншай мэтай. Я жадаю даведацца пра гісторыю жаночай часткі манастыра, што каб я змагла скончыць мурал у горадзе. Не, мне падаецца, не трэба ўсім гаворыць, чым мы тут займаемся. Я жадаю прыяднацца да канвента, таму маці Францыска дазволіла мне наведаць вас. Аллилуйя, Божа, благослови Бога. Так. Ты принесла мне так шмат шчасця сёння, дзіця. Я яшчэ сапраўды не прыядналася, сестра. У тебе моцны желудак? Магчыма, ты можаш дапамагчы сястрэ вось гэтай у Ісабяо, не упомню, як чытаць. І мне на кухне.
Мне падабаецца гатаваць стравы для сясцёр, якія насычваюць нас. Але я заўсёды не магу знайсці ў сябе сілы, каб зрэзаць жывёл. Ну, раздзелваць жывёл. Сястра Сябяу удзячна вельмі, як гэта, graciously взяла з мяне гэтую задачу. Нам патрэбна падтрымка, але ў мяне ёсць адчуванне, што раздзелка любога жывёлы гэта неправільна па правілу святога Францыса. Аказваць ахвяру любой жывёй істоце гэта не абавязкова і злосна. Нават Бог дараваў Адаму і Еве дамініон кіравання жывёламі. Міласэрна. Graciously гэта ж па тыпу не міласэрнасць, гэта па тыпу... Але можа і міласэрна. Зараз я... Grace гэта ласка. Ну, і ад гэтага створана graciously. Ну, ласкава. Ну... Такое таксама мне не вельмі падабаецца. Качкарыбс. Ён вельмі дзіўны. Мне яшчэ цікава, што яна з ім робіць. Ну, па тыпу, я разумею, што яна хутчэй за ўсё спрабуе зняць чешую з яго. Вось, але не, быццам бы паглажвае проста ножикам. Кухня выглядае даволі проста. Ці ёсць нешта... Тут, ці засталося тут нешта з дзён заснавання манастыра? Нічога больш, чым сам будынак, я баюся. І гэтыя кухонныя прадметы патрэбна замяняць час ад часу. Аднак у некаторыя ночы прывід з'яўляецца каля мяне каля вогнішча. Страчаны дух захаваны злоўлены паміж нябёсамі і пеклам. Сестра Марыя, толькі не зноў гэта. Не для Мандаліны, калі ласка. Так. Ці можа бы это быць прывід адной сясцёр з тых, хто заснавалі гэты манастыр? Магчыма, нават святая Тасія. Так, другое, прывіды не існуюць. Чаму ты вырашыла, што побачыла прывіда? Трэцяе, гэта усяго лишь хітрык святла. Давайте спытаем пад мацнім яе, няхай распавядзе, што ведае. Калі так і было, яна нічога мне не сказала. Негледзячы на тое, што я гаворыла малітвы для яе перад ёю. Прывід, хто бы гэта ні быў, з'явіўся праз зямлю на Вігілс. Ну, Вігілс гэта нейкі там час манастырскі, наколькі памятаю. Так. Рассвет і заход сонца. Усход і заход сонца гэта гадзіны, у якія мяжы паміж нашым сусветам і духоўным сусветам самыя найслабейшыя. Магчыма, мы тут прыбылі сюды не так даўно, але гэты манастыр вельмі стары. Магчыма, тут было нешта, што нешта рымскае пад яго асновай стагоддзямі таму. Ну, мы гэта дакладна ведаем, таму што там літаральна вось тут знаходзіцца пад гэтым жалезам праход да акведука рымскага, літаральна і да іх лабірынта. Тут можа шукаць нешта. Так. Можа шукаць, можа знаходзіцца ў пошуках Бога зараз, калі ён знаходзіцца на святой зямлі. Духу Кірсау, але чаму б ён прыйшоў да манастыра? Это разбівае мне сэрца, каб падумаць аб тым, што дух клікаў на дапамогу
злоўлены паміж па-за межамі нябёсаў. Чаму бы нам не пайсці далей, Магдалена? Лепей не трэба вельмі, як гэта, апсаць. Лепей не засмучваць сястру Марыю. Добра, добра, Боже благослови цябе. Добра. Цікава, цікава. Давайте пойдем у старую майстэрню зараз. Сёння халадней. Тут не той каб шмат, што можа табе дапамагчы, я думаю. Што бы тут ни было, яно давно-давно пакрылася раслінамі. Калі быў у Італіі, то едучы на цягніку, упадкова убачыў здаровы кавалак акведуку старога. Было нечакана, канешне. Вітаю, Локі. Так, так. І гэтага паўным-паўно ўвогуле шмат дзе ў калоніях. Ну, калі пашукаць у калоніях Рымскай імперыі, хапае усялякіх іх прызнакаў таго, што яны там былі. Так. Все, што я ведаю наконт гэтага места, што сцены тут былі даданы, калі манастыр... ну канвент, гэта жаночая частка была ўбудавана ў сам манастыр. О, Боже благослови вас, сестра Бенедикта. Сестра Сюзана, Боже благослови вас. Гэты лёд, ён вельмі моцны. Я спрабую разбіць лёд. Ці прызнаю я вас, сестра Бенедикта? Мне такое адчуванне, што я бачыла вас у горадзе раз альбо два. Так, вы, магчыма, бачылі яе. Сестра Бенедикта наймалодшая з сясцёр. Маці Францыска дазваляе толькі адной з сясцёр сутыкацца з гарадскімі. Бенедикта атрымала гэтую прывілегію. А што, дыскалічым заўтра? Так, вучара, так. Так, ёй вельмі не даспадоба гэта тое, што яна ходзіць у горад. Мне трэба бегаць навокал, збіраць усе ежу і рабіць усе справы. Я б лепей была ўнутры, дзе тут зараз цёпла. Што ты робіш у нашым конвенту? Усё ж такі я вось не ўпомню. Можа, у гэтага добры пераклад ёсць, а то я... Жаночы манастыр, вось так мне і перакладае. Окей. Что тут робишь? Так. Можно сказать, я думаю приєднатися до бедных Клар. На котлетки отправляются 500, дякую велике. Мать Франциска сказала, что я могу оглядеться. Третье, подглядываю. Так и сказать. Мать Франциска сказала, что я могу оглядеться. О, давай тогда я не буду Пітаві перешкаджать. Сапраўды, сестра Бенедикта, я ждала спытаць тебе на некалькі пытанняў. Табе падабаецца быць монахіняй? О, так. Я зусім не супраць. Гэта значна цішэй, чым дома, і ў мяне не патрэбна дзяліць свой ложак са сваімі братамі і сёстрамі больш. Мне падабаецца дапамагаць старэйшым сёстрам. Я не супраць справу, акрамя тых момантаў, калі так холодна, як зараз. Яшчэ одно пытанне, сестра Бенедикта. Ты не бачыла ніякіх таямнічых фігур альбо прывідаў апошнім часам? Прывідаў? Не. Усё апошнім часам выглядала нармальна. Я не заўважыла нічога дзіўнага. Это наконт прывіда сестры Марыі? Мне падаецца, што гэта Мауритиус. О, не. Кто? Мауритиус. Толькі не гавары гэта маці Францыскі, але я знайшла старую кнігу наконт хрысціянскіх легенд, схаваную ў майстэрні. Колькі яна вады ўжо наліла, я не ведаю, але вось працягвае. Яна ж набірае там? Ну, ў прынцыпе, так, яно ўжо вядро гэта павінна было скончыцца. Яно гаворыць, што камандзір рымлянаў, якога клікалі Мауритиус, захапіў Тассінг, але калонія правалілася. Большасць горада засталася пустой, пакуль гэтыя самыя refugees, гэта, ну, не мігранты, як тых, хто збягаюць, забыўся.
Бежанцы, вось. Хрысціянскія бежанцы знайшлі горад схаваны ў гэтай даліне. Гэта было цудом. Мне падаецца, ці гэта іншы шлях, як распавесці, як Святы Морыц выратаваў Тасінг. Давайте пра хрысціянскіх бежанцаў. Так, кніга гаворыла, што яны беглі ад пераследавання рымлянамі. Магчыма, падчас Нерона, ну, па тыпу гэтага рымскага імператара. Я дакладна не памятаю. Уцекачы, дзякуй вялікі. Дзякуй. Мяурыцыус. Так. У любом выпадку, калі сестра Марыя сказала, што яна бачыла прывіда, я падумала, што гэта, магчыма, Мяурыцыус спрабаваў як гэта, get us out, па тыпу выгнаць нас, можа быць. Рымскі прывід не павінен быць задаволены, што яго вежу пераўтварылі ў аббацтва. Сапраўды не. Што зрабіла з той кнігай сястра? О, ну... Я мела яе пры сябе на кухні адзін дзень, і я выпадкова паклала гэтую самую, як яна называецца, той, што тыкаюць у агонь, жалезная такая качэрга. Раптом паклала качэргу на яго. О, блин, гэта шкада. О, божухна, яна, магчыма, поўнасцю знішчана. Я спрабавала адрамантаваць яе, але яе ўжо амаль немагчыма прачытаць. Выбачаюся, Магдаляна. Усё ў парадку. Гэтая кніга бы без цябе, магчыма, бы так і засталася непрачытанай. Я шчасліва, што ты была задаволена ёю. Акрамя таго, гэта гісторыя дае мне трохі ідэй наконт мемарыяла, мурала нашага. Дзякую, што распавяла мне наконт кнігі, сястра. Я не скажу маці Францыске. Божа благослови цябе. Так, добра. Але даведаліся. Там вядзе ў тую частку манастыра. Вось гэтая старая майстэрня. Мастацкая. Закашлялася. Гэтая майстэрня пакрытая пылам. Так. Гэта была майстэрня бенедыктаўскіх сясцёр. Яны рабілі значкі і мастацтва для пілігрымаў, якія прыходзілі пабачыць руку Святога Морыца. Выглядае, што ўсё тут засталося так жа, як пасля агня. Нічога не было выкарыстана за шмат гадоў. Мы не можам карыстацца малюнкамі, і бедныя клары не вырабляюць ніякіх тавараў на продаж, так што нас няма ніякай прычыны быць тут. Так. А што? Мне цікава, я думаю, і разлічваю, што майстэрня літаральна будзе закінутай, па тыпу нічога тут не будзе. Я ўпэўнена, што ты думала аб тым, каб зайсці сюды і паспрабаваць нешта стварыць, так? Так, у мяне былі думкі наконт гэтага, але я не вельмі ўпэўнена, што гэта таго варта. Маці Францыская не дазваляюць нам заходзіць сюды, акрамя таго, каб паставіць штосьці на захаванне. Я заходзіла сюды некалькі разоў і заўважыла, што некаторыя з цікава, гэтыя самыя, некаторыя прадметы зніклі, то бок гэтыя самыя пэнзлі і яшчэ фарбы. Думаю, што адна сястрор у закрэце малюе? О, божухна, не. Мы усе жывем занадта блізка адзін да аднаго у манастыры для таго, каб хтосьці штосьці рабіў без таго, каб хтосьці яшчэ заўважыў. У любом выпадку, я думаю, што гэта сумна, што майстэрня пакінута ў такім стане. Шчыра кажучы, Магдалена, я не думаю, што ты павінна прыяднацца да манастыра. That's not
Нават калі гэта было не тое, дзеля таго, што дзеля чаго ты сюды прыйшла. Конечно, выглядае спіс стрімераў онлайн. Сталкер, Пентамент. Моя думка, я літаральна учора гэта гаварыў. Зараз усе будуць стрыміць сталкера, так? Я бы і сам, можа, не супраць быў бы. Але я магу шчыра не настолькі гару, каб вось зараз мне яго патрэбна было бы. Не магу трымацца, мне трэба яго пастрыміць. Так што я спакойна магу дачакацца, калі ён трошкі там яго падробяць, і магу пагуляць і пазней. Вось, тым больш, што прапанаваць нейкую альтэрнатыву. Не ўсё ж сталкера глядзець, правильно? А Гертруда ж сказала, што у яе фарбы ё, мабыць, адсюль. Гертруда гаворыла, што фарбы ё. Так. Але яна, можа, мела на ўвазе, што ў майстэрні ёсць. То бок яна, можа, прапанавала прынесці з майстэрні. Міхась вылучыўся і стрыміць першага. Ты ўжо за пернікамі ў краму схадзіў? Дык то, можа, крама блізка стаіць, адкуль жа мы ведаем, а? Так. Нават нягледзячы на тое, што мы не собіраліся гэта зрабіць спачатку. А Гертруда гаворыць аб табе, і мне падаецца, ты любіш сваё мастацтва. Без яго табе будзе вельмі складана тут. Добра, што тут можа быць? Старая папера. Трошкі адрозніваецца ад іншай. Оу! Гэта... перад намі зараз малюнак. Там ёсць у Тасінгу, у лесе, знаходзіцца такая, як яна, цыстэрна, у якой збіраецца вада з рымскага часу. І мы былі ў гэтай цыстэрне за Андрэасам Малера. Справа ў тым, што гэта яе поўная версія, як яна павінна выглядаць. Непрыстойныя коміксы. Каб гэта было, гэта значна цікавей. Гэта не непрыстойныя коміксы, гэта штосьці, што расказвае далей, можа быць важным для гісторыі. Так. Мітрыум. Так, пачакайце-ка, Мітрыум, гэта той, які мы не маглі зразумець, што гэта такое? Так? Выглядае як кавалак з манускрыпта. Тут штосьці напісана на лацінцы і... на латыні і на марджин. Унізе. Падземная царква. Так. Гэта тое, што мы не маглі зразумець, што гэта было намалявана там. Мітраем Тасінга быў знішчаны патопам. Мітраем. Гэта тое ж самае слово, якое бачыла у рымскай секцыі рудніка. Пачакайце-ка, гэта можа быць з кнігі, якой знайшла сястра Бенедыкта. Мне цікава, чаму я ўзгадваю Мітраем? Я не ведаю. Я ніколі не чуў такога слова. Я ўпэўнена, што ў манастыры нет нічога з такой назвай. Нататка гаворыць, што Мітраем быў знішчаны, так што мне падаецца, гэта ўжо зараз не важна. Это вось тая ж самая свяцілішча Мітры, якое мы не можам зразумець, дзе яно знаходзіцца. Яно прыкладна знаходзіцца, калі глядзець там на малюнкі ў рудніку, яно хутчэй за ўсё знаходзіцца дзесьці ў горадзе. Дзесьці прыкладна ў горадзе. Ось. Такая каштоўная фарба, пакінутая, каб проста засохнуць. Шкада. Гэта значкі прыгожыя, старыя значкі прыгожыя. Спадзяюся, пілігрымы, якія іх набылі, вельмі іх любяць таксама. Добра. Ну, у нас не толькі шмат мест засталося, каб праверыць у гэтай частцы манастыра. Мы можам... Я ў лакварыум пайду апошнюю чаргу, у царкву зайду. Іх часоўню. Гэта часоўня, дзе ўсе збіраюцца для месы літургіі. Гэта самая найстарэйшая частка канвента. І найбольш драфці. Што гэта такое?
І найбольш скрызняковая. Вітаю зноwu, сестра Гертруда. Сёстры зрабілі незначныя змены на працягу гадоў, але яно знаходзілася тут з самага пачатку, самага ранняга моманту аббацтва. Тут нават гэта выглядае так, быццам бы яшчэ ў працэсе будавання аббацтва. О, там вежа і бібліятэка. Яшчэ недабудаваныя. Ці ёсць нейкія нешта падазронае там, не бачу. Так, вежа была што? Бергфрайд. Бергфрайд? Асабістая абарончая вежа, не пабудаваная для для таго, каб жыць у ёй. Вежа была, ну, вось перабудавана ў такі стыль задоўга да таго, як структура стала манастыром. Герцагства падарыла яе ордэру бенедыктаўцаў пасля таго, як свяшчэнная Рымская імперыя вырасла. У іх не была ніякай карысці ў тым, каб трымаць яе як замак. Гэты сцены абаранялі Тассінг з атак ад духаў і сталі на працягу стагоддзяў. Тут таксама ёсць надпіс на латыні. Божа прызваў святую леді Сабіну, каб весці нашых сясцёр і братоў у 1261 годзе. Гэта мы запомнім і будзем выкарыстоўваць гэта хутчэй за ўсё мурале. Лорд Кірсау... Замак лорда Кірсау быў знішчаны вогнішчам у год смерці імператара Фрэдэрыка II. Толькі вежа засталася. Добрая справа, Магдалена. Так, гэта першы ўспамін аб заснаванні аббацтва. Леді Кірсау была насамрэч той, хто прапанавала, каб стары замак быў ператвораны ў двайны манастыр. Так, we added the second shortly after the revolt. Адразу пасля паўстання мы дадалі другое. Што другое? Я не разумеў. Маці ілюміната вырашыла, што гэта было бы падыходзячым. Нават калі сёстры не былі тут, некаторы запіс аб тым, што здарылася, застанецца. На эти момент я паведамленне трошки поберу. Кірсау унікальны. Двайны манастыр з двумя святымі. Адзін мужчынскі, а другі жаночы. Адзін мужчынскі, адзін жаночы. Каб абараняць горад і аббацтва. То бок заснаванне аббацтва было нават старэй за Святую Рымскую імперію? Цудоўна... Вось, натхненне пабачыць, нават падумаць аб тым, што нават да таго, як герцаг падарыў яе царкве, вежа, узмацненне было заснавана святым Морыцам. У святых лонг доўгая гісторыя ў гэтых землях. Шмат рэчаў, якія раней лічыліся згубленымі, з'яўляюцца асновай таго, як мы жывём зараз. Ты маеш рацыю, сестра. Мурал будзе цудоўным рэферэнсам для Ратхауса. Я удзячна, што змагала дапамагчы. Божа благаслові цябе, Магдалена. Ну, атрымліваецца, мы збольшага манастыр так-то і агледзелі. Засталіся толькі невялічкія кавалачкі. Давайте на кухню яшчэ раз апошні зайдзем. І пойдзем у лакварыум. З Маргарытай нельга паразмаўляць, з каточкам таксама. Ну, нічога новага, хутчэй за ўсё тут не будзе, так. За сляпой нельга. То бок вось, Маргарыта не жадае адказаць нічога. Ну як, Божа благаслові цябе, вось гэта. Стандартная іх.
Лакварыум. І ўсё, я так разумею. Так, большасць наведвальнікаў аббацтва прыходзіць сюды, але ім не дазволена ўваходзіць. Нам таксама не дазволена выходзіць у знешні сусвет. І як маці Францыска сказала, ізаляцыя частка нашых клятв. Сестра Гертруда аднойчы казала мне, што старыя сёстры бенедиктаўцы раней выходзілі ў горад час ад часу і нават размаўлялі з мужчынамі ў некаторыя моманты. А я захрасла тут, гледзячы на гэтыя сцены да канца свайго жыцця. Так, наши думкі, это выглядае так, быццам бы, што сестра Сюзанны не вельмі задаволена жыццём тут. Магчыма, гэта выглядае для яе як вельмі сумнае жыццё. Гледзячы на гэта, яна выглядае так, быццам бы яна не вельмі як гэта, passion, адданая свайму знаходжанню тут, як у іншых. Магчыма, калі яна ненавідзіць сваё жыццё тут, магчыма, я магу яе ўпэўніць у тым, каб пакінуць манастыр. Так, лепей пакінуць яго, пакуль перад ёй ёсць яшчэ нейкая будучыня. Пасля ўсяго, у гарадах Баварыі дастаткова маладых мужчын, з якіх атрымаюцца добрыя муж'я. Так, there may be some reason she choose to stay. А магчыма, ёсць нейкая нагода дзе чаго застацца, і не жадаю перайсці праз свае мяжы. Ты не заўсёды жадала стаць беднай Кларай, сястра? Не. Хто бы увогуле жадаў бы стаць монахіней? Мой отец абяцаў мне... Так. Мой отец абяцаў мяне царкве, калі я была дзіцём. Некаторыя клятвы, які ён зрабіў, калі мая маці... Гэта была частка клятвы, якую ён зрабіў, калі мая маці яшчэ зацяжарала. І вось я тут, кінутая у беднай Клары улетку, калі мне стала 17. И они просто тебя сюда отправили, просто так? Никто не спытал нават, чего ты жадаеш? Навошта ім гэта рабіць? Бедныя Клары залежаць ад ахвяр ад іншых, нават іх дзеці. Моя сям'я... Яшчэ раз. Моя сям'я адданая царкве. Я была толькі у гэтым самым, у манастыры толькі 2 гады, але я спрабую як магу. Я не супраць малітв альбо гадзін, і я ўпэўнена ў маёй адданасці Господу, але гэта не тое, чаго я жадала. Але ў які момант жанчына атрымлівала тое, што яна жадае, без таго, каб яе за гэта наказвалі. Ева нават не змагла вытрымаць гэтага. Так. Так, мы можам быць толькі... Так, я разумею, не гледзячы на тое, што ў мяне ёсць аўтаномія таго, я іду куды пажадаю, але у мяне ўсё яшчэ ёсць абавязкі і чаканні таго, што я жанюся і буду кіраваць, падглядаць за домам. Я памятаю дні, калі я была ў горадзе, і я б жадала, каб я сама жанілася, я жадала быць маці. У пэўны момант я пачала зайздросціць сестре Гертрудзе, нават сестре Маргарыце. Так. Это вось яны ў гэтым манастыры знаходзяцца. Як мінімум, у іх атрымалася пабачыць штосьці па-за межамі сусвета перад тым, як ім
здзейснілася 20 гадоў. Чаму ты не пакінеш? І што зраблю? Моя сям'я не падтрымае мяне. У мяне няма мужа. У мяне няма іншага шляха. У мяне няма шляху, каб атрымаць зямлю альбо зарабіць грошай. Што я магу рабіць, акрамя таго, каб маліцца? Дзякуй, што выслухала, Магда. Ну, то бок, па тыпу, проста для яе варыянтаў зусім няма ніякіх. У любым выпадку, давай я пакажу табе рэшту будынка. Мне падавалася, гэта было апошняе. Так, ну, зараз ты пабачыла ўсё. Зараз табе пакажу рэшту будынка. На гэтым, у прынцыпе, ўсё. Паглядзела. Што ты аб гэтым думаеш? Так, ну, розныя варыянты. Ад таго, што, блін, гэта няблага. Так. Нейтральны па тыпу. Ну, я магу паразумець людзей, якія тут будуць, але мне, ну, як тут жыць, але без мастацтва мне будзе складана. Шчыра кажучы, гэта выглядае як хреновае жыццё. У лакварыуме не халеры. Гэта месца, дзе... Мы зараз у ім знаходзімся, гэта месца, дзе сустракаюць наведвальнікаў. То бок ты людзі, якія прыходзяць паразмаўляць з сёстрамі, яны вось па тыпу прыходзяць сюды, наведваюць, нешта ім там перадаюць, размаўляюць праз вось гэтую вакно вось гэтае спецыяльнае. І ўсё. Ну, па тыпу, гэта месца, скажам так, для сустрэч. Выглядае як херня вашае жыццё. Ну так, некаторыя часткі гэтага жыцця могуць быць фруструючымі. Прайшло так шмат часу, пакуль я не з таго моманту, калі я размаўляла хоць з кімсьці па-за межамі манастыра. Гэта нагадала мне аб жыцці, якое ў мяне калісьці было. І зараз я задумалася на тым, ці павінна я заставацца з сёстрамі. Я думаю, што яна павінна сысці. Калі ёй гэта не падабаецца, хер раздваў ёй штосьці, тут будзе шчаслівая яна. Твоя сям'я проста пакінула на цябе тут. Ты не абавязана сёстрам нічога. Не атрымалася. Вось такія мы, блін, перамоўцы. Але аднак я ўсё ж такі, ну, павінна ім. Сёстры клапаціліся аба мне, яны любяць мяне, і я люблю іх. Вось так, мы спрабуем кагосьці ўпэўніць, і мы атрымліваем адваротны. Харызма -3. Самае цікавае, Андрэас Малер у нас быў па тыпу увесь такі харызматычны. Там быў перк, мы нават узялі на гэта. Але нікога ні ў чым мы так і не ўпэўнілі. Мы паўсюлі адваротныя варыянты атрымліваем. Так. Нават калі гэтае жыццё не было маім выбарам, яны прынялі мяне. Хто ведае, магчыма, гэта стане лепей з часам. Магчыма, я ў любым выпадку паспрабую дапамагчы так, як змагу. Нават гэта будзе ў тым проста, каб падкрасціся да сцяны манастыра і перадаць вітанкі. Бо мы ўсім прапануем збегчы адсюль. Так мы... Там-то даволі шмат плюсаў да яе было, да гэтай спробы ўпэўніць, але нават гэта не спрацавала. Сапраўды, гэта было бы цудоўна. Пакуль, вядома, аб гэтым ніхто не даведаецца. У любым выпадку мы павінны вярнуцца да маці Францыскі да таго, як яна западозрыць хоць што-небудзь. Я навучылася шмат чаму сёння. Дзякуй вялікі, што паказала мне манастыр. Не, дзякуй табе, Магдалена. Сёння быў самы цікавы дзень. Так. Самы найцікавейшы... Проста найцікавейшы дзень з тых, якія правяла ў абацтве. Ідём, лепей знойдзем маці Францыску. Яна жадае... Дакладна будзе жадаць пачуць, што ты думаеш аб месцы. Што, Магдалена, як твоя ацэнка бедных Клар? Ці прызваў цябе Гасподзь на жыццё з намі як сястры? Гэта вельмі прывабна жыццё з сёстрамі пад кіраваннем сясцёр маці Францыска, але я баюся, я павінна даглядаць свайго адца ў першую чаргу. Ага.
О, вядома, я разумею. Клапаціцца аб тваім отце само па сабе з'яўляецца noble. Я... Не, там... Высакародны... Угу. Ну не, мне перакладае як высакародны і шляхецкі, але гэта само па сабе па тыпу не ганарліва, як гэта... Як такі добры, карацей, шлях. Аднак, калі цябе твоё сэрца правядзе цябе зноў на вяршыну халма, дзверы канвента манастыра заўсёды адчынены для цябе. Пачэсна, так. Шляхетныя не зусім падыходзячыя. Гэта па тыпу той, хто дастатковы павагі, скажам так. Паважаны шлях. Пачэсны. Наше супольства даволі сціплае ў параўнанні са старым з домам старых бенедыктаўцаў, якія кіраваліся магутным абатам. Я разумею, чаму ўсё менш людзей прыцягнуты да ордэна ў гэтыя дні. Дзякуй, што дазволілі мне зайсці ўнутр. Мы заўсёды рады цябе пабачыць, Магдалена. Божа благослови цябе. Оп, Гертруда такая. Магдалена, як прайшла твоя экспедыцыя? Я даведалася шмат пра бедных клар, але, на жаль, не так шмат пра гісторыю абацтва, як я жадала. Але сястра, тут ёсць штосьці, што я не вельмі разумею. Абацтва было такім, як гэта, prosperous. Яны былі, ну, іх было шмат, не грошай шмат, а як это патлумачыць, ну, карацей, багатымі былі. Чаму монахі не адбудавалі яго зноў пасля вогнішча? Это была бы вельмі велізарная задача. Царква была вельмі прыгожая. Так, stained glass. Гэта па тыпу шкло, як оно? Ну, з колерамі, карацей. Афарбаванае шкло, вітраж, вось. Вітражы заўсёды прываблівалі маё вока па раніцах. У тую ноч у Тасінгу было шмат ненавісці і сумнасці. Абацтва адчула, што браты і сёстры ім больш не рады ў Тасінгу, і яны накіраваліся далей. Шчыра кажучы, знішчэнне абацтва альбо развальванне абацтва было непазбежнае. У Кірсау скончваліся грошы і патроны. Патроны ў сэнсе патроны тыя, хто могуць ім даць грошай. Паўстанне і вогнішча былі сапраўды у асабістасці жорсткім і балючым шляхам, каб скончыць жыццё манастыра. І нешта выжыла ў вогнішча. Некаторыя з будынкаў засталіся некранутымі, але вельмі моцна зараслі. Я не вельмі, як гэта, адважылася збіраць рэчы ў руінах. У нас сканчаюцца патроны, што будзем рабіць? Палі абацтва і пайшлі адсюль, так? Самы ўдалы момант. Абацтва спалілі сяляне так-то. Не зусім, але так. У нас не хапае грошай, давай палім усё нахрен. Мне падаецца, што ты... Я сумняваюся, што ты знойдзеш нешта карыснае для твайго мурала ўнутры, акрамя таго апаленага дрэва і кніг. Магчыма, ўсё ж такі мае сэнс зазірнуць. Я буду асцярожна. Я час часу бянтэжуся наконт цябе, Магдалена. Я сапраўды клапачуся. Дзякуй табе за ўсю дапамогу, сестра Гертруда. Заўсёды шчасліва, Магдалена. Божа благослови цябе. Добра. Мне цікава... Так, час перасунуўся наперад. Зараз у мяне адчыніцца магчымасць даследаваць абацтва. Ці не, каточкі. Ну, ось мужчынскую частку манастыра, якая спалілася. Бо мне падаецца, там я магу знайсці нешта важнае.
Ой, у меня рука зникла, вы поглядите. Вы бачили это? Моя рука зникла. Ну-ка, яшчэ раз. Глядзіце. Калі зараз паўтарыцца. Рука. Бачите руку? Шукаем кісю. Оп, рука зникла. Так. Добра. Ну, гэта было, я не ведаю. Я даведаўся больш аб заснаванні Кірсаву. Гэта ілюстрацыя з манускрыпта Мітраюм. Ён быў такі ж, як і ў рудніку. Ці гэта з'яўляецца часткай гісторыі абанства? Тасінга? Яна павінна быць дзесьці запісана. Калі б толькі бібліятэка не згарэла з усёй унутры яе. Руіны ўсё яшчэ там. Магчыма, не ўсё было ж знішчана ў гэтым у попел. Мы можам зазірнуць у царкву. Цудоўна, але мне падаецца, гэта прапусціць час наперад, так? Цікава, мне не паказваецца, што калі я зайду туды, час прасунецца наперад. Блин, мне каб здаек цікава. Я ўжо жадаў скончыць, але ж, блин, ну такая магчымасць. Давайте ў царкву зазірнем. Вось мы у старым аббатстве. Паленым. Боже, гэта цудоўна. Цікава, як яно выглядала да вогнішча. Усё абвалілася ў вагне. Мне трэба быць асцярожна, калі я буду перабірацца праз гэтыя кавалкі мінулага. А ў кухні далі падлогу памацаць? Не, на жаль, не. Яна нічога пра яе не ведае, шкада. Уявіце сабе, мы зараз косткі Андрэса знойдзем. О, гаўно. О, не, я не магу тут забрацца. Калі я паспрабую залезці, яна можа абваліцца яшчэ далей. Цудоўна. Нам патрэбна будзе шукаць выхад яшчэ дзе-небудзь. Так, далей мы тут не пролезем. У вежу шлях толькі ёсць. Тут усё абвалілася. Ад старой лесвіцы нічога не засталося. Я, падаецца, не змагу прайсці гэтым шляхам. Так, яны ідуць... Расліны ідуць да самага верху. Яны выглядаюць дастаткова трывалымі, каб вытрымаць мою увагу. А дзе вяроўка? Вяроўка знікла, але вяроўку я браў для рудніка. Гэта хутчэй баг гульні, таму што я у пэўны момант такі, мне патрэбна вяроўка, мне патрэбна дапамога гэтага персонажа, але я абраў увогуле трэці варыянт, як спусціцца. Не існуе іншага шляха на вуліцу. Якая яна, блин, жорсткая ўзяць і палезці так, а? Ну, выбраў я не шмат, але, блин, кабзда. Я адсюль магу пабачыць увесь тасінг. Цікава, ці магу... Так, ці магу я сабраць разам падмурку, асновы аббатства і знайсці шлях, каб дабрацца да бібліятэкі. Ну, я так разумею... ну, па тыпу, проста пара праглядзець шлях. Мне падаецца, я магу злезці тут. Дах выглядае дастаткова стабільным. Осторожно. Не забейся.
Так, калі я разумею, вось гэты дах это павінна быць як скрыпторыуму, якім... А, вы паглядзіце. Мы літаральна каля... Вось гэта скрыпторыум, гэта ўсё ж такі ўнутраная частка манастыра. Мы ўжо прыбілі аднаго героя. Зато як прыгожа мы яго прыбілі. Ён згарэў разам з гэтым абацтвам. О, божухна. Я памятаю, як калі бібліятэка згарэла. Тата сказаў мне, што я была маленькім дзіця. Але я памятаю полымя, якое выходзіла з вокнаў. Так шмат людзей крычала і бегала навокал. Я сама плакала перад тым, як заснуць у тую ноч. Это не мы, у нас нават выбару не было. Ну так, я думаю, што ў любым выпадку... Ну мы нават гэта абмяркоўвалі, мне падаецца, нам уже Вулчара гаварыла, што без варыянтаў Андрусь памірае. Я не бачыла гэтага месца з таго моманту. Яно не выглядае так, быццам бы ў ім унутры нешта засталося. Магчыма, я спадзявалася на значна шмат. Ну, Магдалена, як ты збіраешся выбірацца адсюль? Раслінка. Розы... Выглядае, што гэтыя розы зрабілі гэта абацтва сваім домам. Я шчасліва пабачыць, што штосьці прыгожае ўсё яшчэ расце тут. Кладбище. Так, это можно туды уйсці ў галоўную частку, але мы туды не спяшаемся. Я жадаю глядзець, што тут яшчэ ёсць. Яшчэ гэтыя ружы. Добра, нічога такого. Давайте до руж уже подойдем. Ну так, та же самая фраза. О, каточки, вы поглядите. Самое галоўнае. Тут ёсць каточки. Ну, цікава, ці заўсёды тут было так шмат катоў у абацтве? Магчыма, я могла бы спытаць Войслава, што ён памятае падчас у свой час аб гэтым месцы. Аб сваім часе ў гэтым месцы, вось. Збудаваў фразу нарэшце. Так. Усё развалілася. Ёсць выхад, але ён хутчэй за ўсё не адчыняецца, так? Дверь захрасла, я не могу пройсці праз гэты шлях. Галоўная заля. Тут забілі барона, але нам... Оу! Вы паглядзіце. Нехта дамаляваў тут. А што дамалявалі? О не, стары мурал. Ён састарэў, але я магу пабачыць некаторыя фігуры. Я не могу зразумець, што тут. Данс макабр. Але вось гэтыя новыя наверх малюнкі зробленыя. Што, гэтыя фігуры выглядаюць новымі. Малюнак не можа быць старэйшы, чым за некалькі гадоў. Хтосьці дадаваў на яго. Это выглядае неправільна. Хто бы дадаваў новыя фігуры на танец смерці? Чаму? Яны выглядаюць як людзі з гораду. Адсюль. Людзі, якія памёрлі. Гэта павінна быць барон, а гэта павінна быць Отто. Пачакайце, гэта... Я чую крокі. Там хтосьці ёсць. Хто ты? Так, давайте зараз я скриншотаў нараблю насамрэч. Таму што гэта дакладна... Глядзім, вось гэта
Я адзінае, на што магу паставіць, гэта барон, але ну я не ўпэўнены, так? Ну, па тыпу нічога мне аб гэтым не гаворыць. Другі гэта дакладна таго, каго мы падставілі. Гэта брат гэтым. Забыўся, як яго клікалі, але мы аднаго з братоў падставілі, таму што ён праводзіў рытуалы, і мы яго падставілі, яго забралі, ну, у выніку інквізіцыя забрала. Вось, адчуваюцца вайбы хворага сексу. Насамрэч, да яго спасылкі я не вельмі разумею, чаму леў, чаму зялёны яшчэ, чаму ён такі дзіўны, чаму там шмат целаў пад ім, шмат пытанняў. Гэта, хутчэй за ўсё, Отта, таму што, па-першае, ён выглядае падобна на Отта, плюс яшчэ ён ляжыць, і Отта заваліць тады камянямі. Але на ім дрэва з гэтым самым нейкім плодам. Незразумела. Далей пісар, які запісваў, ну, рабіў подпісы, падрабляў бухгалтэрыю. Гэта, хутчэй за ўсё, брат Гай, якога мы таксама адправілі. Сын Ота? Дзе? Думаеш, сын Ота гэта маляваў? Адзін плод дрэва, оц. Магчыма. Магчыма. Далей Андрэас Малер, вось гэта, хутчэй за ўсё. Але ён чамусьці праткнуты стралою. Не, пачакайце-ка, той, каго прастралілі, гэта можа быць гэты млынар. Не, пачакайце, тут яго кнігі. Гэта млынар павінен быць. Андрэас Малер вось гэта павінен тады быць па такой логіцы. Ну, акрамя як варыянта, што гэта млынар, і вось гэта майстар Малер, у мяне няма ніякай, ну, варыяцыі. Бо вось хто гэта тады? Трала. Дзіўна, дзіўна. Але там жа яшчэ нехта бы загінуў тую ноч, там хапала каго. Млынар застрэліў. Млынар застрэліў гэтага самага пекара. І ён насамрэч больш падобны на пекара, чым на млынара самого. Што цікава, твар Малера, ён такі закрэслены, зацёрты. Я яшчэ раз, калі мне нешта недастаткова дзесьці скриншотаў я зарабіў, я яшчэ паднараблю. Гэтага павінна хапіць. Цікава, цікава. Хтосьці адчыніў дзвер. Хто бы не глядзеў, магчыма, адчыніў яе. Мне гэта не падабаецца. Мне падаецца, я пабачыла ўсё, што засталося ад абанства, і мне я жадаю выбрацца. Катушку спытаць, мне падаецца, яна не падкажуць. В які момант пачаўся снег? Окей. Пайшоў снег ужо. Нам патрэбна скончыць гэты самы мурал да таго, як тата, ну, памрэ. І часу застаецца ўсё менш. Але насамрэч мы дакладна не паспяваем сёння. Вось, тут яшчэ, я так разумею, нармальны яшчэ кавалак. Бо мы нават не намалявалі другую частку мурала, але можа быць яшчэ далей там развязка. Вяроўка вярнулася, так? Хоць штосьці вярнулася. На гэтым я буду скончваць, бо, зноў жа, складаненька. Тут яшчэ хапае ўсяго. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Так, глядзім. Я бачу, што Шаграй... Ну так, сталкер. Складана. Так, Шаграэль гуляе ў сталкера. Лепус гуляе ў сталкера, другія сталкеры. Ватафака гуляе ў сталкера другога. Міхай Згарэза гуляе ў сталкера першага. Складана як, а? Я пакінуў вам, я вас перадам сёння Лепусу, я мне не так даўно адпраўляў. Давайте я сёння адпраўлю вас да Шаграэля. Да Міхася? Да Міхася я не так даўно адпраўляў. Ну яго зараз не тое, каб шмат гледачоў. Ён там на беларускай гуляе. Давайте да Міхася тады. Добра, дамовіліся. Давайте да Міхася. Я жадаю вам добрага вечара. Вы можете самі абраць, да якога дакладна сталкера вы можете пайсці. Я на вас на гэтым пакіну, і мы пабачымся з вами заўтра.